fragile as this glass is. The state of my own heart when the truth does come on out. And I've forgotten about, but when I close my eyes, you're by my side, forever mine. But until then. Вітаю, яшчэ пакуль наладжваемся. Так. Так, ёсць. These precious memories. Цудоўна, цудоўна. Зараз будзем пачынаць. Вітаю, Пурбай, вітаначкі, вітанкі ўсім. Вяртаемся да нашага марафону, у якім мы гуляем па галасаванню у гульні, якія абіраеце вы. Па сутнасці, у нас справа зверху ёсць спіс гулень увогуле з усіх, за якія вы галасавалі, і кожны дзень мы круцім рулетку, каб паглядзець, во што мы будзем гуляць далей, то бок на наступны дзень. Можа быць, мне гульню патрэбна трошкі ўсё ж такі прыцішыць. Падаецца, патрэбна крыху зусім. Можа быць, дзесьці вось так. Вось. Так, пазорныя войны. Справа ў тым, ну, зараз мы вярнемся, зараз патлумачуся. Па сутнасці, мы будзем сёння о 12 па Польшчы, то бок праз пару гадзінак круціць. Блин, не халера яна месцамі забірае. Не, вам нормально павінна быць, плюс-мінус. Хаця, не, мне вушы б'е. Просто разышлася тэма музыкальная, і яна прям забівае. Вітаю, чпатайты, вітаначкі. Вітаю, Рэгана. Будзем далей праходзіць наш марафон. У нас пакуль марафон, насамрэч, не вельмі затратны для мяне, таму можам спакойна ісці далей. Вось, будзем глядзець. Што у Hollywood Animal? У Hollywood Animal з таго моманту, калі мы гулялі, калі я гуляў яшчэ асобна, прайшло шмат часу, і маіх, як вы бачыце, захаванняў просто не існуе. То бок просто няма. Гульня так змянілася, што мае захаванне ўжо не актуальнае, і патрэбна пачынаць новую гульню ў любым выпадку. Вось, вітаю, містер 8-bit Potato. Вітаначкі. Яны, падаецца, у параўнанні з дэмкай нешта памянялі. Я ж гуляў у дэмку, я гуляў пасля выхада дэмкі, яшчэ самастойна гуляў, але зараз ужо прайшло часу, нармальна так, можа, паўгады. І па сутнасці ўжо захаванне мае не актуальнае, патрэбна просто прям па новай пачынаць. Вось, таму будзе яшчэ адна серыя пазорных войн сёння. Я не ведаю, ну, я прапусцім уступ туторыял, там, я плюс-мінус памятаю, як гуляць, плюс-мінус. Мне не патрэбны прям падрабязны туторыял, калі нешта... Так... Яны пра патчы часта пісалі. Так, патчы нават, ну, апошні там нешта, тыпу, пару тыдняў назад быў, па-мойму, нешта такое. То бок, ну, яна рэгулярна абнаўляецца, версіі ляцяць, яно ўсё бліжэй да версіі 1.0, я так разумею, яны ж у раннім доступе, калі я не памыляюся. Зараз я пераправеру нават, можа, я зараз хлусіў. Так, дайце-ка пагляджу. Хто не ведае, гульня ад беларускіх распрацоўшчыкаў цудоўная, проста ачмурэннейшая Hollywood Animal. Ось, симулятор кінастудыі. Так, апошні апдейт. Па-па-пам. Ну, літаральна пару тыдняў назад, так, 18-го было. То бок, ну, тут прям менш нават, чым пару тыдняў. Я памятаю, што галоўнае тыкаць кійком сцэнарыстаў. Ну, зараз, можа, баланс замянілі, то бок некаторыя штукі ўжо па-іншаму працуюць, але я думаю, агульная тэма і кірунак той же самы застаецца. Пойдзем адразу без заступу, то бок, ну, таму што мы ўжо знаёмыя з механікамі, пачатак мы ўжо праходзілі некалькі разоў, мне ўжо не цікава рабіць уступ, нават калі ён змяніўся трохі, пофіг на яго. Вось, адразу пачынаем без уступу, так. Самае важнае, чат, мне патрэбна назва, новая назва для новай студыі.
Ось, былі у нас чаго у нас толькі не было, але патрэбна яшчэ. Патрэбны яшчэ назвы. Каток. Так, нешта пра каточка у нас уже была студыя, по-моему, не? Где тут было нешта падобнае на каточка? Леў там быў, я дакладна памятаю. Вось гэта? Ну тут каточак раз. Альбо не, альбо леў, можа мне прыснілася нешта. Давайте. Курвадик продакшн. Давай Курвадик. Где там Курвадик? Во. Не, гэта просячок, это не Курвадик. Да, мне падаецца, Курвадика не будзе, там толькі парсюк просто. Драдрадраникленд. Патрэбна жывёлку абраць. Ну, типу... Угу. Да, не, карцей просячок толькі, няма зубра... гэтак самага дзіка, яно неяк дзіўна будзе выглядаць. Стартавая сума стандартная, няхай будзе. Альбо давайте, няхай будзе шмат грошай. Хутчэй скіпнем там складанасці пачатковыя. Ну і больш шансаў на памылку. Так. Давайте і льва возьмем, а назву ўжо там паглядзім просто з галавы, где там лев быў. Где ты? Где ты был? А тут не такого, как бы обрать просто. Во, да, нехай буде лев. Во, 20th Century Cat мне подобається. 20th Century Cat. Ось, давайте так. Нехай буде. Пам-пам-пам. На выбор. Давайте кульгавый люк. Хотя нет, давайте по триллерам пойдем. Детективы, триллеры, ось это все. Сегодня. Настрой на триллеры. Для тых, хто не знаёмы з гульнёй Hollywood Animal, гэта па сутнасці сімулятар кінаіндустрыі у перыяд да, ну, пасля я не памятаю, які перыяд яна закранае, але дзесьці прыкладна 30 гадоў. Дайте-ка момент одну штуку выключу. Так. Нешта у меня висит камера. Так. Дайте-ка момент, дайте-ка момент. А дзе, чаму яна завісла так? Ну ладно, добра. Вітаю, Тенчик, вітаночки. Так, у нас студія ўжо ёсць. Мы скіпнули абсолютно увесь туторыял. Мы ж на паузе, так, стаім? Мы на паузе, цудоўна. Зараз патрэбна адразу ўсяго набудаваць. У нас не хапае, мы можам выпусціць адразу дастаўшчык смерці у нас толькі у пракаце, то бок гатовыя па сутнасці фільм, але ў нас не хапае нічога абсалютна. З таго, што абнаўленне панавыходзіла, нам прыйдзецца пачаць з самага пачатку, так? Абіраем сабе на будаўніцтва, нам жа поўнасцю увесь патрэбна пабудаваць цыкл, так? Гэта і ад пачатку ад сцэнара, і прэпрадакшн, і потым прадакшн, і потым яшчэ. Грошай мы ўзялі адразу шмат, таму мы адразу сабе ляснем, прям ляснем, давайте. Будзе ў нас аддзел сцэнарыстаў. Паэканоміць трошкі месца. Так. Яны будуць будаваць так. Ты эканоміць? Блин, давайте, карацей, не эканоміць, ні халеры просто не будем эканоміць. Будем по-богатому адразу. Аддел прэпрадакшну пайшоў. Ні халеры ты патрабуеш. Нішто, мне падаецца, он значна менш месца раней займаў. Салоўку будуе рана яшчэ. Няхай працуюць, што яны не зарабілі яшчэ, каб есці. Пра рэкламу так, усё. І зараз насамрэч з таго, што я ўзяў з запасам там 11 мільёнаў сабе, то я прям усё буду будаваць. Там прям усё адразу просто, не чакаючы.
Дадатковыя аддзел бяспекі, прадюсавання, аддзел тэхналогій. Мне ж патрэбна, калі будзе... я задаў, чаму яна такая здравенная. Гэта ж будзе вакол гэтай ангары якраз такі будаваць там, здымачныя пляцоўкі. Так, аддзел тэхналогій адразу ляснем, не чакаючы. Будзе тут. Отдел бяспекі. Так, прадюсаванне, я не памятаю. Запраціце да сябе на студыю новых прадюсераў. Давайте прадюсаванне будзе. Няхай. Вось так зробім. Цырк. Няхай будуецца. Ужо 2 мільёны просто бюджэта паляцела, мы прям адразу уляцелі ў мінус. Гэта мы яшчэ фільм не выпусцілі. Так. Добра. Па сутнасці. У нас, вось, будаўніцтва пачалося, але нам патрэбна назначыць людзей, персанал. Дырэктар па персанале. Не, пачакайце, людзі ўжо назначаныя, нам не хапае зараз абраць гэтай самай тэхналогіі, якія будуць працаваць, якія будуць рабіць. Так. Подвойная рэпутацыя за прыбытковыя фільмы. Так, гэта ўжо генерацыя балаў уплыву або рэпутацыя замест даследавання паляпшэнняў. Не. Подвойная рэпутацыя, давайте. 776 дзён. Гэтыя нейкія хуткія ёсць? Не, давайте вось тады подвойная рэпутацыя, няхай будзе яна. Аддзел кадраў. Тут 196 дзён, 98 дзён. Аддзел забеспячэння камфорту усяго пабудуем. Адкрыем для сябе. Фінансавы аддзел, крэдыт на 1 мільён, каб можна ўзяць было. Давайте, няхай. Усё роўна выбора там няма. Юрыдычны аддзел, абарона сярэдняга ўзроўню. Няхай вывучаецца. Гатова. У гэтым будынку ўсё. Усё размеркавалі. Далей, інфраструктура. Што ў нас? Сярэдні ўзровень дабрабыту, рамонтная брыгада... Водацяжная вежа. 1000 дзён. Занадта доўга. 1000 дзён. Блин. Сярэдні ўзровень дабрабыту можа быць. І мы за... Для тых, хто... Давайте па парадку. Яшчэ я лячу, я крыкаць пачынаю, вам гэта самае, не тлумачу, так? Калі вы не пазнаёміліся, так? Я просто раскидываюся прям грашыма. Гэта не экранізацыя Death Stranding. Вітаю ўсіх, я не павітаўся, нешта адразу заліп. Вельмі заліпальная гульня, вельмі прям заліпальная гульня. Карацей, у нас сімулятор кінастудыі, так, мы будуем сабе студыю, і у нас будуць усе магчымыя праблемы таго этапу, то бок фільмы, гэта наша не адзіная праблема, скажем так. Гэта і сачыць за акторамі, за канфліктамі, дзесьці і хабар камусьці даць, камусьці канфлікты нейкія вырашаць. Тут шмат такога. На наших актораў могуць напасці, ёсць канкурэнты. Усё гэта, карацей, самае, скажем так, далёка не толькі прыемны і вясёлыя моманты кінаіндустрыі, скажем так, даволі месцамі зброчная, але вось такая нуарная кінастудыя галівудская. Вось так вось я бы сказаў нават. Каалу пераносцы. Я просто Каалу гэтую далёка не насіў у Death Stranding. Не. Патрэбна драма пра драма-ката. У нас пакуль трылеры. У нас спецыялізуемся на трылерах. Таму будзем іх лупіць далей. Давайте сярэдні ўзровень дабрабыту няхай. Рамонтная брыгада для ремонту пакуль. Я не ведаю, як хутка будынкі нашыя. У нас же новыя будынкі. Чаго нам клапаціцца за гэта, так? Зараз, дарэчы, пункты ўплыву любыя, нават 5%, гэта насамрэч 20 дзён. Хаця 20 дзён, на фоне 400 дзён, 20 дзён па скарэнне, гэта нават не паскарэнне. Патрабуе даволі шмат пунктаў гэтых уплываў. Прям усе, якія ў мяне ёсць. Не, яно таго не вартае. Просто няхай робіцца, як робіцца. Так, далей. Тут у нас яшчэ не назначена. Постпрадакшн цікава. Постпрадакшн вельмі важная хрень, тэхналагічна, так? Гэта тое, дзе будзе апрацоўвацца фільмы і падрыхтоўвацца ўжо, калі ён падрыхтаваны. Так, зараз я паведамленькі сабе выключу, каб не перашкаджалі. Дарэчы, наконт паведамлення. Выйшло новае абнаўленне на пераклады Skyrim. Калі вы не сочыце, то у нас за
У нас літаральна у нас павялічылася каманда нават у 2 плюс разы, там 2,5 разы у нас вырасла каманда, і зараз усіх я як бы дадаваў, яшчэ новыя людзі далучаюцца. Вось. І у нас ужо паміж папярэдняй версіяй і новай версіяй у нас прайшло ўсяго 2 тыдні, гэта шмат новых людзей, і у нас ужо ёсць новая версія перакладу, ужо 9 дыялогаў было зроблена за гэты час, і ў асноўным гэта праца якраз такі новых людзей. Вось хто дадаўся, і мы вось разганяемся, прызвычаемся да нашага нового, мы трошки рэфарміруемся пад новую колькасць людзей. Вось адаптацыя ідзе цудоўна, і людзі новыя адразу уключаюцца ў працу прям у першы же дзень і адразу прям лупяць дыялогі далей. Вось, і нават зараз, нягледзячы на тое, што зараз гэта 9 дыялогаў, але гэта не значыць, што мы зрабілі 9 дыялогаў, апошнія даздалі, і мы пайшлі далей. Не, у нас насамрэч 20 дыялогаў зараз у працэсе, 3 з якіх літаральна проста я такі хопіць рабіць там драмакод. Хопіць, трэба адбіўку нейкую рабіць, і вось тое, што ёсць, выклалі, але там літаральна 3 ідэалогіі, якія гатовыя, ўжо проста я магу адразу казаць, што у нас на наступную версію ўжо 3 ідэалогіі ёсць, хаця версія выйшла учора. Вось. Каб вы разумелі, што на змену як бы у хуткасці нашай. Ось, так што цудоўна, калі вы жадаеце далучацца і дапамагчы з перакладам, калі ласка, пакуль мы, я думаю, як адгукнецеся, будзем там разбірацца, глядзець, таму што у нас зараз мы па сутнасці пашырыліся, і зараз яшчэ нават мы вычытваць, то бок, вычытваць проста нават не паспяваем, як людзі ўсё хутка робяць. Ось, зараз будзем яшчэ трошкі там тонка арганізацыйныя моманты яшчэ вырашаць, як нам яшчэ паскорыць гэта, зрабіць яшчэ зручней працэс для ўсіх. Вось, гэта цудоўныя навіны, у нас пераклад пайшоў угару, і працягваем, працуем далей. Новая версія таксама, я ўжо думаю, што таксама не вельмі доўга прыйдзецца чакаць наступнай версіі, і зараз мы сканцэнтруемся на больш мелкіх дыялогах, якіх шмат прям. Добрая навіна для тых, хто прамінуў стрым і хоча захаваць стрык. Чакаць наступнага стрыма не абавязкова, дастаткова націснуць на паведамленне і паглядзець некалькі хвілінаў запіс прапушчанага стрыма. Вось гэта не халера сабе. Я ведаю, што стрык можна захаваць цягам 24 гадзін. Я ніколі не разумеў, што гэта значыць. То бок, я так разумею, што рэальна прапушчаны стрым проста можна паглядзець і атрымаць сабе. Проста я не ведаў, як гэта працуе. Дзякуй вялікі, Вячеслав, за удакладненне. Дзе ж ты быў 29 стрымаў таму? Вось. Давайте абяром. Складаная постпродакшн мне супер цікавы, вось, конкретна мне, астатнія галіны там цікавыя, конечно, былі, але вось гэтая галіна мне больш за ўсё падабаецца. Праблема ў тым, што на кожную з іх гэта прям сур'ёзны выбор. Мы можам зараз наша студыя не здольная рабіць самастойна, нічога, мы ўсё даем на аутсорс, то бок кіналабараторыя, то бок звядзенне праяўка плёнкі, уся праяўка плёнкі адбываецца мы заказваем праяўку плёнкі, так, але мы можам перанесці гэта унутры студыі гэта рабіць. Вось, таксама гук пішацца ў іншых месцах, то бок з-за таго, што ў нас ўсё яшчэ класічнае старое кіно, то па сутнасці запіс гука часта ў тыя моманты пісаўся, не часта, ён амаль заўсёды ў 99% выпадкаў ён пісаўся асобна. То бок на пляцоўцы акторы граюць, а потым ідуць і запісваюць гук наверх і асобна ў студыі, альбо выкарыстоўваліся вельмі дарагія мікрафоны, там такія, прям вельмі складаныя канструкцыі. Не ўсе пляцоўкі можна было так зрабіць. Толькі ў закрытых пляцоўках зверху падвешваліся мікрафоны, і яны былі вельмі моцныя. Яны наадварот былі яны былі не вельмі суперчулівыя, і на іх прыходзілася літаральна крычаць. Вось, і гэта прям не ўсе акторы маглі сабе дазволіць. Вось, аркестровая зала, то бок каб мы музыку для нашага фільма запісвалі прям у студыі таксама. Мы ж толькі ад нямога кіно даходзім. Так. Вось на раннім самым этапе вось гэты крутыя мікрафоны, пра якія я кажу, гэта ўжо познія этапы, то бок гэта прям туды ідзе. Але зараз патрэбна нам літаральна запісваць наверх, аўдыо пісалася проста наверх. Проста асобна пісалася гэтымі жа акторамі, альбо нават іншымі акторамі час такое было. Некаторыя, хапала такіх выпадкаў, калі актор выглядае цудоўна, але голас яго такі сабе.
Вось і каб гэта палепшыць як бы знешні выгляд ну як бы эфект у кіно, то па сутнасці яму просто наверх пісалася дорожка. Звычайна гэта не галоўныя ролі, нейкі дадатковыя, але ўсё роўна. Ось, вітаю. Вітаю, Берен Бендер. Так. Давайте. Просто выбор складаны, і кожны гэты выбор, ён надоўга. 400 дзён, 300 дзён, 600 дзён. Давайте кіналабараторыя, каб праяўка ў нас у студы адбывалася, яна нам выйдзе танней. Дзе можна беларусізатар да сцягнуць? Гэта рабілі беларусы, і беларусізатар убудаваны. Гэта афіцыйны пераклад. Так, робім, возьмем кіналабараторыю. Вось, кінастудыйная стратэгія, яна чмурэнная. Я вельмі, я кожны раз, калі пра Hollywood Animal узгадваецца, я раю, ну, тыпу, я бы не раю яе, калі б яна была такой сабе гульнёй, просто таму, што беларусы, так? Канкрэтна Hollywood Animal крутая прям гульня. Я прям раю як гульню, і ў яе ёсць, як дадатковы бонус, ёсць гэта самае, ёсць кайфовы пераклад. Пераклад прям якасны. Ну, у дэмцы на 30 гадзін. Так, тут, ну, прям да халеры. У нас давайте яшчэ, зноў жа, мы толькі пачалі студыю, так? Апошняе, аддзел пракату абраць, кіраванне кінатэатрамі. Гэта зараз як тэхналогія? Вы можете пабудаваць... не, пачакайце-ка. Будынак кіравання кінатэатрамі, каб набываць, купляць і прадаваць кінатэатры. Блін, круто, гэтай штукі не было раней. Кінакапіравальная фабрыка. Вось, не, гэта друкарства. Кіналабараторыя нешта іншае робіць. Гэта вось, калі бы мы праяўка ў адным месцы, а вось тут да друкавання адбываецца. 2000 дзён. Гэта нават і блізка не будзе. Аналітычны офіс, кіраванне кінатэатрамі, офіс прамоцыі. Нам патрэбны офіс прамоцыі, давайте ў яго ў першую чаргу пойдзем. Нам патрэбна рэкламаваць нашае кіно. Вось. Пакуль у нас новы пераможца не абраны на наступны дзень, так? Нагадваю, што мы зараз у серыі марафона, і мы зараз гуляем за тое, што галасуеце вы, і мы абіраем з таго спіса, які у нас справа зверху круціцца, таго, на што вы нагаласавалі. Кожны дзень мы круцім рулетку, каб на якую гульню трапіць, на такое трапіць, і мы яшчэ і выкідваем са старых гульні, за якія даўно не галасавалі, больш за паўгады. Вось, давайте мы толькі зараз дабраліся. Паузу пакуль не здымаем. Дастаўшчык смерці 48 дзён. Ён ужо слот яму нават назначаны. Тут дадалі яшчэ канкурэнтаў нашых і зборы, якія ідуць. Вау, кайфова. Блін, шмат чаго тут гуля расце, прям расце. Добра, здымаем з паузы, нам няма чаго рабіць. Пакуль не спяшаемся, просто пакрысе назіраем. Поехали. На Hollywood Animal яшчэ 10 000 адпраўляецца. Дзякуй вялікі. У мяне тут кот залез. Прыбег, просто за размаху прыбег і заскочыў мне на спінку стула. Сядзіць зараз у мяне за спінай. Шалёны. Тут мне хвостом, он зараз хвостом у мікрафон будзе біць. Так, добранька, наш фільм, які быў падрыхтаваны нам адразу, ён патрабуе драму. Не, ну ён драма-кот, ён зараз гуляецца. Ён патрэбна пагуляцца, а потым драма будзе. Ён яшчэ паесці, і пасля гэтага пачнецца. Так, можам, у прынцыпе, паскарацца. У нас яшчэ будаваць студыю. У нас літаральна будаўніцтва ўсёй студыі адбываецца. І тут актыўнасці ніякай, нічога мы не зробім, пакуль не будзе гатовае кіно. Бобі Мартін, зорка бліскучага ляза і мужчыны на мільён, даў інтэрв'ю радыёперадачы «Заходняя хваля». Некаторыя выказванні актора ўжо паспелі ахрысціць скандальнымі. Слухайце, ну не я ж складаў усе гэтыя рэйтынгі. Мы самі ўсе бачылі, якое пытанне не адкрый. На першым месцы Джо Дюваль. А на другім месцы я, і так некалькі гадоў запар.
А цяпер калі дзюваль сканаў, на першым месцы стаў я, і што мне журыцца з гэтага? Не кажу, што я радаваўся, калі ён памёр, але я не я не тужыў. Але я і не тужыў. Я цяпер нумар 1, чаго мне тужыць? Добра, Дюваль, дарэчы, гэта быў па тыпу актор. Давайте, ну, таксама яшчэ я скіпнуў туторыял поўнасцю, таму што няма неабходнасці, але ён сюжэтна дадае такую штуку. Мы набываем даволі танна студыю, якая па сутнасці ў такім сабе, ну, не ў заняпадзе, але у, ну, скажем так, не вельмі развітая. Вось, адзінае, на чым трымалася ўся студыя, гэта па сутнасці зорка Джо Дюваль. Адзіная праблема у тым, што фільм, які яны здаваліся, калі мы набылі гэтую студыю, Джо Дюваль помер літаральна пад канец здымак кіно. Вось, і гэта была, ну, такая зорка, на якой па сутнасці студыя трымалася. Дастаўшчык смерці, які мы зараз выпускаем кіно, гэта якраз такі кіно з Джо Дювалем. У главнай ролі просто ўжо няма яго, і ў выніку нам прыйдзецца неяк выкручваць далей нашу студыю, спрабаваць яе развіваць ужо без сваёй галоўнай зоркі. Больш за 500 гадзін, ну, мне да гэтага далёка. Я скажу, мне можна сказаць не шмат, ну, параўнанні па тыпу 500 гадзін не, але ў мяне гадзін можа 20-30 ёсць, і для мяне гэта не маленькая лічба. Ну, тыпу, гэта не маленькая лічба. Звычайна, калі мне гульня нават падабаецца, але я прям не заліпаю яе, то я сяджу, можа быць, ну, 10-15 гадзін. То бок, ну, ось такое прыкладна. І потым на штосьці іншае переключаюся, таму што цікава яшчэ штосьці паглядзець. Так, Фелікс Хилл, сцэнарыст наш. Я ў адных людзей крыху грошай запазычыў, і быццам бы хлопцы былі неблагія са шчырымі вачыма, а я ў людзях добра разбіраюся. Але цяпер нейкі назойлівы бугай ходзіць за мной па пятах і патрабуе вярнуць доўг. Я б адразу ўсё вярнуў, але мне патрэбны нейкі час, каб адыграцца. Вы ж ведаеце, як кажуць, ты можаш быць моцным, але карты заўсёды мацнейшыя. Глупства гэта ўсё. Я пакажу картам, хто тут галоўны. Карце кажуце, адпусціце мяне на 2 месяца. Справа ў тым, што мы можам сабе дазволіць яго спакойна на 2 месяца адправіць. У нас гульняман, так. Давайте. Отпустим яго на 2 месяца, яго настрой подвысится. Потому что я курва Дик Борис. Не зусім. На 2 месяца мы яго можем спокойно отпускать, потому что у нас все ровно сценарный отдел будет готовы праз 2 месяца амаль. Ну, то бок 1,5 месяца ему потребно. Я могу адным сценаристам іншым написать что-нибудь. Так что я особо не хвалююсь. Главное, каб яму руки не зламалі, мог потым друкаваць. Ну, выганем з працы, хрен з ім. Джо Дюваль у фільме «Дастаўшчык смерці». Я калі сцэнар правильно памятаю, я сцэнара не памятаю гэтага фільму пачатковага. «Дастаўшчык смерці», як гэта... Піцу заказывалі. Ось. Блин, пытальнік не могу пакінуць. Пра маньяка. Ну, гэта я разумею, там трылер, у прынцыпе. Так. Готова. Я толькі зараз узгадаць, як нам... вось оно і выпускаецца. Кінамарк высокія адзнакі. Гэта ацэнка, якая складаецца з водгуку гледачоў у дзень прэм'еры. Калі вы лічыце, што выпусцілі якасны фільм, але людзі не ацанілі яго як мае быць, вы прывабілі ў кінотэатры не тую аўдыторыю. Добра. Высокія адзнакі, там, спадабалася людзям, на 3-4 зоркі. Даволі неблага. А зараз мы будзем здымаць трэш. Гэта апошні добры фільм гэтай студыі, каб вы разумелі, таму што кірую гэтай студыі я. Так, усе атрымалі досвід. Ёсць. А у актораў зараз ўсё яшчэ... Дзе мае акторы? Яны... Можна дзесьці паглядзець спіс канкрэтна актораў. Вось яна, каманда мая. Акцёры, Пітер Хэрріс. Не магу... База працаўнікоў? Гэта новых. Ты пашукаць. Я просто шукаю... Мы ж не можам зараз пераназываць, калі мы ўжо іх атрымалі, так?
Блин, я не могу переназвать их на то, что пожидаю. Гэтага вельмі не хапае. Типу, по ожиданию, типу, переназвать просто персонажаў. Позорные войны. Пакуль до позорных войн мы яшчэ не дараслі. Нам яшчэ час патрэбны. Отдел препродакшн у нас готовы. Прызначаеце актораў і рэжысёраў, выбірайце тэхналогіі дэкарацыі. Так, добра. Наем кіраўніка ў аддзел препродакшну. Трэба па зарплаце ў першую чаргу глядзець і якасці. Тыпу, спачатку мы плацім тым, хто шукаем тых, хто гатовыя за танна працаваць на нас і дастаткова высокага ўзроўню. Так. Вось так, разгарнулі. Ёсць другога ўзроўня, танная вельмі. Вось яго яе і бяром. Эн Братан. Так. Гэта акторы, які засталіся працаваць на студыі пасля змены ўладальніка. Вось зараз я магу іх назваць. У мяне ёсць 3 персанажы, чат. Калі жадаеце дзесьці назваць, мы заўсёды называлі. Вось. Не памятаю каго як і ў які момант, але у вас зараз ёсць магчымасць абраць сабе актора, можете назваць яго як пажадаеце. Можете просто пісаць у чат Цмачысіму. Так, ну я не ведаю, Цмок зараз у чаце ці не, яму падабалася. Ну, я не памятаю, нешта пра Цмока было, так. Але зараз усе 3 месца вольныя, хто паспеў, той паспеў. Зоя Белахвосцік, гэта хто? Гэта Сэра Фрыд альбо Джейн Фішер будзе? Можете прямо чат накидывать, калі вельмі жадаеце. Тыя, хто пакінуць за ўзнагароду, возьмуць тыя просто замацаваная прям назва. Калі там нічога такога не будзе. Сэра Фрыд, добра. Зоя Белахвосцік. Зоя Белахвосцік. Ёсць. Засталося яшчэ 2. Да, пакіну вам яшчэ назваць. Давайте назвы. Працадаўца, во, як вас завуць? Джон Сміт? Не, цяпер вы Ян Кавалёнак. Ну, такі працадаўца. Гэта ў іх кантракце прапісана. Ганна Хітрак. Богема. Ага. Ну, Аргана была раней. Давайте будем Богема. Богема Мстиславская. Мстиславская. Добра. Застаўся яшчэ адзін. У нас ёсць. Прапановы? Калі што, мы так трэба Цмока ўзгадаць. Я не памятаю, трэба глядзець гэта самае стрым шукаць, але я бы не стаў. Давайте Цмочысімо. Люциус Катович. Добра, мне падабаецца. Люциус Катович. У нас ёсць яшчэ акторы. Ужо мужчынская група. Наш Габрыэль Рудкоўскі, Пітер Хэрріс. Пітер Хэрріс такі мудак трохі. Я адразу папярэджваю, і хутчэй за ўсё мы з ім развітаемся вельмі хутка. Гэты актор, які... Карацей, зорка такая прям, і ён будзе яшчэ праблему выклікаць. Але, ну, паглядзім, карацей, як будзе развівацца. Можа быць, я яго ўтрымаю нейкі пэўны час у студыі, але потым развітаемся з ім. Просто бясконца яго скандалы вытрымліваць прям складана. Ну, вось, у нас ёсць 3 на ваш... Але ён неблагі актор. Вось, ну, тыпу, гульня часта стварае для вас Кіану Рыўз. Добра, Кіану. Просто мне яго трошкі, ён па выглядзе хоць і Кіану Рыўз, але па характару зусім, ну, не ён. Гэта ўвогуле нейкі італьянскі мафіозі, гэты Габрыэль Рудкоўскі. Яшчэ прапановы будуць? Калі не, то я просто пакіну іх дэфолтнымі. Бартош Кракавяк. Давайте, ось гэта злева на Бартоша падобны. Бартош Краковяк. Бела Кабачок, добра. Бела Кабачок. Дамова.
Режиссеры у нас есть. Режиссеры часто не будут светиться, ну, глобально, але ўсё роўна. Янка Колос і Якуб Купала. Давай-ка. Янка Колос, Якуб Купала. Купала. Добре. О, так, аддзел пра прадакшану. Нам патрэбна... Нам шмат чаго патрэбна яшчэ. Офіс па пошуку натуры, 400 дзён. Мастацкія майстэрні паляпшаюць дэкарацыі, робяць. Так. Офіс тэхнічнага забеспячэння, які будзе займацца купляй новага здымачнага абсталявання і павелічэннем штату тэхнічнага персанала. 120 дзён. Я думаю, 80 офіс па падборы актораў. Акторы мне спатрэбяцца, але можа не на першых этапах, але з іншага боку гэта 70-120 дзён. Давайте тэхнічнае забеспячэнне і актораў вось гэтых сканцэнтруемся пакуль, а потым будзем... Давайте актораў першую чаргу, мало ли. Вось, няхай актораў будзе, а потым возьмем тэхнічнае забеспячэнне. Вось, нам просто патрэбна будзе наймаць, мы зараз наймаць актораў зараз. Прям не можам абсалютна. Лідія Глоуб, акторка. Легендарная Лідія Глоуб амаль зноў у справе. Праўда. Справа ў тым, што мне нельга было ёй імя абраць, што дзіўна. Амаль зноў у справе. Праўда. Разумею, вы разлічвалі, што я далучуся да здымак новага фільма зараз жа, але моя адаптацыя да гукавога кінематографа займае больш часу, чым я планавала. Вы разумееце, птушка, што лётае ў аблоках, не можа нырнуць на дно марской без падрыхтоўкі. Я займаюся з майстрамі сцэнічнай мовы, расцягваю галасавыя звязкі, п'ю яечныя кактэйлі для аксамітнасці свайго голасу кожную раніцу. І поспехі ўжо бачныя, праўда. Зрабіце ласку, прашу вас, малю, дайце мне яшчэ 3 месяцы на падрыхтоўку да сваёй першай гукавой ролі. Вось пабачыце, ваше цярпенне акупіцца. Я адразу спойлер, ну як мінімум не ведаю, мне так кожны раз было, калі я гуляў. Калі ёй не патакаць, яна будзе некалькі разоў вось так вось пытаць сабе адмазкі ў яе карацей будуць, і акторка яна ў выніку будзе такая сабе. Праблема ў тым, што калі не выконваць гэтага, яна, ну, карацей, самагустовым жыццё скончыць, і нам гэта не вельмі хочацца атрымліваць. Так што катоў на фоне чуем так. Зараз ядуць. Няхай яна будзе займацца, будзем рабіць тое, што яна кажа, просто таму што захаваем акторку, яна не самая лепшая, наколькі на сябе апісвае, не настолькі легендарная, даволі сярэдненькая. Вось, але жыць можна. Дастаўшчык смерці пакуль яшчэ не акупіўся. Оп, і акупіўся, і пайшоў плюс адразу. Мільён нам зарабіў. Ну як, зрабіў нам ён толькі 400 000. Вось. Яшчэ далей ідзе. Тун-тун-тун. Багема Мсціслаўская. Кажуць, Лідія Глоуб неўзабаве вернецца з пенсіі. Праўдзівей кажучы, ні на якую пенсію яна насамрэч не адыходзіла, а проста вырашыла папрацаваць над голасам, каб скрасці ў нас яшчэ больш роляў. Слаўна было б, калі б гэтая прагавітая падла ўсё-такі пайшла на спачынак. Павінна жа быць у гэтым клятым бізнесе хоць якая справядлівасць. Будзем назіраць за праблемай. Трэба на фінансы прызначыць. Добра, яшчэ будаваць і будаваць нам яшчэ пазіцыі назначыць прыйдзецца. Так, аддзел прадакшну ёсць. Наём кіраўніка ў аддзел прадакшну. Зноў жа, робім тое ж самае, шукаем самых танных і з максімальным узроўнем, які можна. Вот, ідэальны. Кевін Кокс. Гатовы працаваць літаральна за ежу. Мы ўсё ж такі спрабуем бізнес тут пабудаваць. Павільёны. Так, аддзел прадакшну. Офіс службы планавання. Гэта ў нас колькі? 300. Падвойны досвед для рэжысёраў, актораў і аператор. 1500. Гэта не халера сабе. Лагістычны офіс. Не, давайте павільёны другого ўзроўню. Адразу якасць нам палепшыць кіно, вельмі моцна прям. Павільёны ўплываюць. У нас павінны былі з'явіцца вось павільёны, вось он першы ўзровень. Пакуль адзін пабудуем. Невялічкі вось тут будзе. І гэта зноў жа у нас студыя яшчэ па сутнасці будуецца. У нас нават аддзел, сцэнарны аддзел не гатовы.
Ну і нормально, мы так 2 мільёны ўжо з хренам просто выкінулі абсалютна. Пакуль ніякага прыбытку. Дастаўшчык смерці нам пакрыху прыносіць грошы. Ён нам нават ледзь купіць гэтую пабудову студыі і ну, па тыпу, просто нам патрэбна адразу ўжо выпускаць новы фільм ужо. Мы не можам доўга чакаць. Так, продажы скончыліся, але мы можам працягнуць яшчэ на 4 тыдні. Першыя 4 тыдні пракату прайшлі ўдала. Ясна, што патэнцыял фільма яшчэ не вычарпаўся. Ён зарабляе значна больш, чым мы трацім на аренду кінотэатраў. Націсніце паўтарыць пракат, каб працягнуць пракат фільма яшчэ на 4 тыдні на тых самых умовах. Паўтарыць. Запаўняльнасць 66%, але мы можам яшчэ зарабляць, мы нават на першым месцы ў чартах за гэтым кіно. Вось, добра, адыграліся трохі і яшчэ падзаробім наверх. Ужо выціснем з яго колькі можна. Аддзел прадюсавання ёсць. Зноў жа шукаем, хто у нас прадюсерам будзе. 3-й ўзровень. Ні халеры сабе. А, не, гэта дарагі. Дарагі, гэта у нас кіраўніка ўдзел Вільбер Блейк. Давайте яго паставім. Ён 3-го ўзроўня і адносна недарагі. Так, аддзел прадюсавання ёсць. Так, на перамовах з дапамогай падарункаў, паслуг і асаблівых прэмій вы можете пакрыць да 50% ад запыту. Добра, але гэта 1300 дзён, а тут 1500. Адзін прадюсер на 2 праектах. Я памятаю, што гэта было круто, гэта працавала файна, то бок табе прасцей тады менеджментам фільмаў займацца. Я бы яго ўзяў. Можна нават на паскарэнне ўзяў, таму што там сур'ёзна, нават 1% невялічкі. А, тут грошы, дарэчы. 10 000. Во, я паскарэнне за грошы можна нормально такое зрабіць. А колькі на 20%? Это просто 300 дзён можна год сэканоміць сабе. Вось, давайте 200 000 аддадзім, таму што гэтыя 200 000 мы яшчэ заробім. Вось, а гэты самы год сэканомлены будзе. Прыстойных прадюсераў не хапала, так. Я слушна разумею, што ты захаваў захварэў пагуляўшы Cruelty Squad. Не, захварэў я не за пасля Cruelty Squad, але не за Cruelty Squad. Ось. Я і зараз нейкі такі незразумелы нейкі, але ўжо лепей значна. Тут просто одно на одно типа наслаивается. Мне было это самое. Ну, не отруціўся, але нешта я не тое з'еў, па сутнасці. Вось такое было. А зараз нешта быццам бы, я не ведаю, як прастыў. Такое вось адчуванне лёгкае ёсць. Але гэта літаральна сёння з раніцы такое адчуванне з'явілася. Я халера яго ведаю, чат. І вітаю ў чаце, так, вітанкі ў чаце. Nine Ravens. Так. Ну добра, у нас пабудавана большая частка студыі. Дастаўшчык смерці прадаецца яшчэ, давайте паскарацца. Вярнуўся з водпуску гэты Фелікс Хилл. Ну, нічога дзіўнага, і зараз ён яшчэ у сцэнарны аддзел, гэта сцэнарыст, якога мы адпраўлялі на адпачынак, таму што, насамрэч, працы няма. Сцэнарны аддзел яшчэ не гатовы. Так, ёсць. Ёсць сцэнарны аддзел. Зарплата. Зараз ад самых танных ідзем. Гэта ў нас кіраўніка аддзел... Глядзіце, які 3-й ўзровень і супер танны на 5 гадоў яшчэ. Цудоўна. Так, абраць стартавую каманду сцэнарыстаў. У нас быў трылер, але я магу спакойна абраць штосьці іншае. Давайте. Прыгоды. Экшен. Камедыю можа? Я не ўпэўнены. Прыгоды экшен просто самая простая камбінацыя, якую можна лупіць і заўсёды прадаюцца. Яны заўсёды ўсю гісторыю будуць прадавацца кінематографу, таму я іх абіраю. Але я бы хацеў нейкую хрэнь здымаць лютую. Трылер давайте. Няхай будзе трылеры. У нас будзе трылерная. Во, ёсць сцэнарысты.
Я чакаю ад вас гэты самыя прапановы. Вось раздаем імёны ім гэтым сцэнарыстам. Ну, у нас яшчэ калі што там будзе тыпу пару ітэрацый яшчэ для кагосьці назначаць. The Lilus Kek. Які больш на яго падобны? Мне падаецца вось гэты. The Lilus Kek. Добра. Хто-небудзь яшчэ жадае далучыцца да каманды сцэнарыстаў? Міхась Буй. Па-па-па-па-пам. Каго з іх? Так. Люсіэля. Ну, зараз вызначымся, хто пойдзе на Міхася. Ага. Дык можа тады Міхась Бэй? Ну, тыпу. Цешся мяне, калі будзе створана кінаіндустрыя. Дабярэмся. Так. Міхась. У цэнтры давай. Міхась. Бэй. Я яго Бэй наклічу, каб яно было, тыпу, на Майкла Бэя больш спасылачка была відавочная. Люсі Л. Ну, тут просто таму што апошні. Не, ну Міхась я ведаю, што на Гарэза, але няхай Майкл Бэй будзе, ну, тыпу. Так, напрамак. Што гэта? Аддзел Ага. Напрамак развіцця кіраўніка. Гэта у нас аддзел інфраструктуры і абслугоўвання. Блин, я думал, я могу проглядеть нечто. Блин, я натиснул, и оно обралось уже. Я такого не памятаю просто, как бы я на прамке обирал. Может и было, просто я прям реально не колупал. У нас, в принципе, у сценарный отдел мы уже можем навод спокойненько отправиться далей. Так, додатковые 25 досвіду за релиз. Хотелось бы взять себе, зараз поглядим. Офіс по працы з пазаштатнымі сцэнарыстамі, хутчэй пісаць, праўкі на паходу здымак. Дарэчы, праўкі таксама даволі моцная штука. Так, хібы сцэнарыя будуць папраўляцца падчас здымак. Добра, дадатковы 6 месяцаў на захоўванне ідэй. Ідэі для сцэнарыяў будуць захоўвацца 12 месяцаў замест 6. Сцэнарны канструктор 50 дзён. Давайте возьмем сцэнарны канструктор, просто таму што ён хутчэй. Вось, тут, тыпу, нам патрэбна ўсё, нам патрэбны ўсе тэхналогіі, якія толькі магчыма, просто што абіраюцца тыя, якія хутка робяцца. Слухайце, мы можам працягнуць нават яшчэ круціць гэтае кіно, але... Так, агульныя траты... Просто аренда кінотэатраў абыходзіцца нам 73 тысячы, мы пакуль зарабілі на апошнім тыдні 200 тысяч. Хутчэй за ўсё, апошняе будзе так сабе па эфектыўнасці, але можа быць у плюсе ўсё роўна. Мне падаецца на плюс-мінус у... Давайте паўтарыць яшчэ, прыносіць грошы. Яшчэ месяц пракату, але гэта ўжо дакладна будзе апошні месяц. Людзі перастануць яго глядзець. Усе, хто хацеў, тыя паглядзяць ужо. Аддзел бяспекі пабудаваны, цудоўна. Нам патрэбны галоўны ў аддзел бяспекі. Пажадана, зноў жа, падыходзім па таму ж прынцыпу. Як мага больш высокі ўзровень, пры гэтым... Так, вось другі гэты чал. 1100 на 5 гадоў. Ну, давай. Няхай будзе. Зараз траты растуць і растуць. Аддзел прадакшну, павільён першага ўзроўню гатовы. Пакуль будзе няхай павільён нумар 1, я, можа быць, яго потом магу пераназваць. Хацелася б мець магчымасць пераназываць штукі, калі я пажадаю. А там наши кинотеатры только покинуть. Я, по-моему, зараз не могу контролировать. Типу, кто такие... Ну, типу, я не могу на наступный тыдзень, на наступный месяц, я могу только паўтарыць, я не могу наладжваць. По-моему, гэта потым адчыняецца. То бок зараз пакуль недоступно. Офіс аховы, трэніроўка ціхуноў і офіс нападаў. Офіс аховы, у першую чаргу. Мне патрэбна здымаць кіно, і калі у мяне не будзе актораў, неважна, наколькі я там змагаюся з канкурентамі. Сваіх актораў абараніць важней зараз.
Так, добра. Ёсць і апошні яшчэ аддзел тэхналогій. Гэта у нас па сутнасці першая партыя будзе гатовая. Ну так, па сутнасці у нас усе будынкі базовыя будуць пабудаваныя. Павільён можна адразу, у прынцыпе, можа быць і першы яшчэ адзін пабудаваць. Першага ўзроўню. Альбо дачакаемся да адкрыцця другога. Давайте другі павільён яшчэ ляснем. Там спатрэбяцца. Так, дастаўшчык смерці там уже ледзь нешта прыносіць. Акупае свой, купіў першы тыдзень, 9-ы тыдзень пракату, ён акупіўся, у сэнсе, што ён прынёс хоць трошкі грошай, але мне падаецца, далей мы проста ў мінус толькі пойдзем. Можа быць, не вельмі ўдала ўсё ж такі зрабіў. Мы, у прынцыпе, а чаго я чакаю-то? Патрэбна новае кіно. Сцэнарыя. Готовые сценарии, синопсисы. Вось, идеи у нас есть. Сучасный американский город, экшен. Давайте про полицейского напишите. Конструктора сценаров у нас няма пакуль. Вось, специалист по ЗЛЛУЦКЕК у нас будет экшон писать. Так. И отдел технологий. У яго... Вось отдел технологий, блин, тут я готов потратиться прям. Я готов потратиться, вось третий уровень, ее нам обыдется. Давайте третьего уровня возьмем начало. Потому что технологии прям до холеры. Следующая группа, вы сможете побудовать додатковый офис доследования, распрацовка павялічыць колькасць доследчых групп з 1 на 2, і гэта прям круто. Просто гэта 2000 дзён. Так, уласныя тэхналогіі можна будзе раскрываць. Я магу неяк паскорыць гэта? Колькі я магу гэта паскорыць? Уласныя тэхналогіі, вось, цэлы год можна будзе сэканоміць за 200 000. Давайте яго. Стварэнне тэхналогій сваіх уласных. Добра, рыхтуецца у нас толькі паміж мной і д'яблом называецца кіно. Мы зараз пакуль не маем канструктара сцэнароў, ён яшчэ пакуль даследуецца. Але ўжо першае кіно мы робім, нам патрэбна выпускаць кіно. Мы жа, блин, кінастудыям, халера. Дарэчы, можна адразу ўжо наступную рыхтаваць. Давайте-ка триллер «Дикий захад. Детектыў». Так. Вось у нас спецыяліст па Люсіэл, у нас будзе спецыяліст па триллерах. Ему падабаецца гэта пісаць, няхай і піша. Нам патрэбныя 2 сцэнары, будзем лупіць. Што у нас? Ужо ў мінус пайшлі, карацей. Ну ўсё, мы зараз нават настолькі ў мінус пойдзем, што будзе нам далёка не ў плюс граць. Мы згубім трошкі грошай. Экшон пра KFC? Гэта як? Гэта бойка на гэтых самых, на курачцы, альбо як? І триллер про Elden Ring, там хоррор патрэбна. А ці будзе тут нейкія вялікія пажары, у якім усе кінастужкі згараць? А я вось не ведаю. Я, дарэчы, прям не уяўляю сабе. Ну, карацей, такое, мы згубілі, ну, не той, каб гіганцкую колькасць грошай. Мы крыху там запаўняльнасць далі была, але, ну, такое. Ось. Дарэчы, тут цікава, там з пракату сышоў кіно, і у нас нават запаўняльнасць зала трошки падвысілася, там на 3% стала. Яна была 1%, потым яшчэ 1%, а потым стала 3%. Ось, трохі падрасла. Так, добра. Ну, згубілі грошай, карацей, можна было завяршаць пракат. Хаця там, ну, не, там плюс-мінус, ну так, у мінус хутчэй апошняе пайшло. Отправляется у нас доставщик смерти кино, за кім нам отдали студию, отдают нам у архив. Отправили его, зарабілі грошай на гэтым 12 мільёнаў у нас зараз, і гэта больш, чым было на пачатку, так што чат. У прынцыпе, няблага. Мы акупілі набыццё, па сутнасці, будаўніцтва студыі. А да якой даты тут ідзе гульня? А я не ведаю, я шчыра прям не ведаю. Але я так разумею, мы да гэтых самага 10... Я не памятаю, по-моему, нават другую сусветную, по-моему, не закранае гэтая гульня.
Ось. Я кропаў усё ў архіве дакументаў, што дастаўся нам у спадчыну, і знайшоў усё і тое цікаўнае. Аказваецца, мінулая студыя паабяцала Джуджу Валю, хай ён спачувае ў спакоі. 25% ад збораў фільма «Дастаўшчык смерці». Даецца, гэтая мова з'явілася ў апошні момант, яе дадалі дадатковым пагадненнем да асноўнага кантракта за некалькі дзён да смерці Дзюваля. Нас ніхто нават не папярэдзіў пра гэта. Выглядае, што сям'я Дзюваля пра гэта і не падазрае. Ды якая ім розніца? За 5 гадоў кар'еры хлопец зняўся ў 8 хітах. Ягонай спадчыны хапіла б на некалькі пакаленняў, калі б той дзяцей меў, ясная рэч. А так з багацці Дзюваля жывуць ягоная татка алкаш і 2 цёткі. Сума ад працэнтаў выходзіць немалая, ажно 1 мільён 114 тысяч 993. Ну што, паведамім ягоным сваякам, каб яны ўжо падбіралі сабе чарговую вілу на ўзбярэжжы. Я ведаю, што... я памятаю, што з гэтым былі праблемы. Тыпу, гэтыя чэлы будуць прыносіць праблемы і, ну, праблемы. Хавай сакрэту бульбу. Давайте, ладно, хаваць будзем. Этой размовы ніколі не было, а ты ніколі не бачыў таго дакумента. Яны прыйдуць да нас, я прям памятаю. Вось, з'явіўся у нас сакрэт. Часам даводзіцца пераступаць мяжу закону і маралі, але лепш трымаць такія рэчы ў сакрэце. Чым сакрэт страшнейшы, тым цяжэй наступствы да яго раскрыцця. Я памятаю, што я ў судзе прайграў больш. Так, людзі яшчэ і тыя балбутуны, таму ваш сакрэт можа раскрыцца ў любы момант. Гэтая шкала паказвае імавернасць яго раскрыцця. Вы можете пачакаць, калі пра сакрэт забудуць і рызыка знізіцца да нуля, або даручыць гэта ціхунам з аддзела бяспекі. Ну, ціхуны ў нас пакуль яшчэ не адсутнічаюць. Так, добренька. Тут захоўваюцца вашыя сакрэты. Добренька. Аддзел бяспекі пакуль ціхуноў няма. Мы ж офіс ахову пакуль робім, так? Трэніроўка ціхуноў гэта адстаўныя дэтэктывы, вось гэта там 500 дзён яшчэ. У нас няма такога. Мы зараз на грошы вылецім. Наймай, дык няма. Ну, няма магчымасці гэтага самага. А у нас і тэхналогіі да гэтай блізка няма. Там 500 дзён толькі да гэтага самага. Мне падаецца, яны прыйдуць значна раней. Раней можна было наняць, ужо позна. Ужо не раней. Мне патрэбна яшчэ... без трэніроўкі? Ну, можа, мне патрэбна хаця бы аддзел бяспекі. Ну, тыпу, не аддзел бяспекі, а там, ну, тыпу, аддзел бяспекі канкрэтна дабудаваць. Ахову. Вы зможаце пабудаваць будынак аддзела забеспячэння камфорту. Добра. Гэтая тэхналогія ў нас ёсць. Аскетычныя працаўнікі. У працаўнікоў не будзе пагаршацца настрой, калі вы выбераце нізкі ўзровень дабрабыту студыйнай тэрыторыі. Этнічны склад. Вы зможаце рэгуляваць этнічны склад рабочага персаналу студыі. Што нам патрэбна больш? Этнічны склад. Так, альбо гэта. Ну, ад гэтай тэхналогіі сэнсу няма, калі я буду трымаць на больш высокім. То бок, ну, гэта не тая тэхналогія, якая сама па сабе не тое, каб шмат прынясе нам. Радасныя навічкі, пазітыўны настрой, прафесійная рэалізацыя, філасофскі падыход. Гэта розныя настроі, каб падвышаць усім. Так? А гэта этнічны склад, гэта, каб, па-моему, розныя, тыпу, наём розных чорнарабочых. Вось. Давайте, карацей, аскетычныя працаўнікі пакуль. Няхай яно будзе. І у нас з'явіўся новы будынак. Аддзел забеспячэння камфорт. Вось яго мы раскрылі. Будуем. Там, дзе наймаць актораў. А ў мяне няма магчымасці наймаць актораў. База працаўнікоў. Бяром сцэнарысты, прадюсеры, монтажеры, кампазітары. Ціхуны. Так, дакладна ёсць. Давайте наймем. Во, ёсць танны другого ўзроўня. Нават танны трэцяга ўзроўня. Давайте вось яго. Сільвано Фаулер. Давайте яго і назначым тады на ахову сакрэту. Так, добра. Займаецца гэтым заданнем, даволі высокія. Добра, рынок працы ўсё ёсць, усё ёсць. Будем спадзявацца, што не раскрыюць нас. Таму што калі раскрыюць, у нас праблемы будуць прям.
Ну, мы там згубім, типу, мы, па сутнасці, увесь вось гэты кіно Дюваля мы прадзяўбем. То бок мы мільён, типу, схавалі, а прайграем 10-2, калі не пашчасціць. Залежыць ад таго, як суд пойдзе. Лідія Глоуб. Я адчуваю, як мацнеюць мае галасавыя звязкі, як фарміруецца тэмбр, як адточваецца дыкцыя. Неўзабаве я змагу стаць зоркай не толькі кіно, але і эстрады, але прафесійны рост патрабуе часу. Прашу вас, дайце мне яшчэ 2 месяцы, каб завяршыць курс падрыхтоўкі. Абяцаю, калі я выйду на здымачную пляцоўку, мае акторскае майстэрства перасягне ўсе вашы чаканні. Лухта. Не перасягне. Яшчэ 2 месяцы трымай. То яшчэ дасяжны да найму, давайте паглядзім. Зараз на рынку працы я магу наймаць сцэнарыстаў, я магу наймаць прадюсераў, монтажораў, кампазітараў і, ну, вось ціхуна, і ўсё, гэта вось усе мае опцыі. Аператары, рэжысёры, акцёры, гэта ўсё пакуль недаступна. Так, ведаеце што, чат, давайте-ка я невялічкі перапынак зраблю, так? Я бы хацеў, каб у нас музычка грала нейкая. Давайте я выйду ў меню. Там просто прихожее меню, и оно, блин, реально все не полностью мне потерло. Давайте я пойду у уголовное меню, там прихожая мелодия, мы на перапынак сыдем, я хутенько поснедаю и протягнем. Яшчэ одного тихуна, поглядим, я думаю, поглядим яшчэ. Я думаю, тихуна заўсёды можна ўзяць, калі ён спатрэбіцца, правильно? Вось, просто у яго ж задачы не будзе ніякай. Ну, пакуль. Перапыначак. As this glass is the state of my own heart when the truth does come on out and I've forgotten about, but when I close my you're by my side forever mine, but until then it will be night too, 'cause you belong to them. Amongst the thorns is what you are to me, and a diamond through and through is what you'll always be, but when I close my eyes, you're by my side forever mine, but until it will be not true.
Вернулся. На вылет у нас на першым месцы зараз Tabletop Simulator, і калі нічога не зменіцца, то ён сёння у нас і вылеціць. Так. Добра, вяртаюся назад. Студыя наша. Зараз мы гэта ляснем. Нам дадуць рэдактар, вось дадуць нам рэдактар. Мы як ляснем пазорныя войны. Так. Ну, пакуль што першыя два фільмы, якія будуць, гэта проста літаральна сцэнарый, якія хоць які напішам. Дзе моя музычка, гуня? Аддзел пра прадакшану, офіс па падборы актораў. Гэта цудоўна. І я хацеў, вось, тэхнічнае забеспячэнне даволі танна і даволі хутка. Так, офіс тэхнічнага забеспячэння. Няхай пайшоў. Ціху на настужку? Добра. О, дарэчы, вось, адчынілася літаральна амаль усё. Ах, гэта бягучая. Ціхуны, зарплата, самае таннае, вось, ёсць супертанны чел за другога нават узроўня. Яго і возьмем. Проста стужка яшчэ пакуль нават не дабралася да свайго моманту, як бы сцэнарый яшчэ будзе пісацца 2 месяцы. Яшчэ набудаваць паспею рознага. Офіс па падборы актораў. Пойдзе сюды. Угу. У нас ёсць 2 павільёны зараз першага ўзроўню. Там паведамленне было? Якое? Дзе я прапусціў? Чакаем наши кінчики. Без сцэнарая мы ўсё роўна нічога не зробім. У куце было? Пропусціў. Пропусціў. Што у нас тут увогуле? Нічога цікавага. Сцэнарны аддзел. Вось он, канструктор наш з'явіўся. Цудоўна. Зараз мы яшчэ пабудаваць яго, па-моему, павінны. Сіквелы як тэхналогія 1500 патрэбна. Даследаванне новых тэгаў. Гэта было бы файна. 50 дзён. Дадатковыя. Я бы хацеў досвед падвысіць, таму што досвед сцэнарыста ўплывае. Ну, сцэнарый рэальна ўплывае. Нам патрэбны больш крутыя сцэнарыі. Можа, давайте адразу скокнем. Не, даследаванне тэгаў ўсё ж таки 50 дзён гэта занадта мала, каб гэта просто праігнараваць. Зробім даследаванне тэгаў і потым пойдзем якраз таки у нашы гэты у досвед. Таму што досвед спатрэбіцца прям, патрэбіцца. Я вось памятаю, што ўсіх можна было наняць, і толькі монтажораў не было нармальных, і моя дзяўчынка ўсё адна цягнула. Памятаю, што праблема таксама была, але гэта была праблема ўсё ж такі дэмкі і раней, ну, па тыпу версіі гульні, можа, зараз ужо не такая праблема. Толькі што мне патэлефанаваў Эд Миллер, журналіст Лос-Анджелес Трибюн. Ён сказаў, што любіўся ў наш першы фільм і просіць правесці для яго экскурсію па студыі. Толькі вось я не ідыёт, гэта яна, не ідыёт, гэты Миллер не піша пра кіно, ён журналіст-расследавальнік. Нядаўна пасля ягонай зацемкі закрылі цэментавы завод у Санта-Барбары, а цэмент там рабілі выдатны, між іншага, быў у 10 найлепшых у штаце. Не ведаю, што той засранец спадзяецца выведаць, але ён любіць высмоктваць сенсацыі з пальца і дадумваць маляўнічыя дэталі. На шчасце прыгожых жанчын ён так любіць яшчэ больш. Давайте за тыдзень выберем маладую актрысу, якая даная нам і не вельмі балбатлівая. На правядзе Миллера па студыі, вып'е з ім шампанскага, ачаруе сваёй харызмай. Упэўнены ў такіх умовах ён растае як марожанае на сонцы. Нам прыйдзецца перастрахавацца. Так, некаторыя элементы ў вашым спісе задання могуць быць пазначаны клічнікам. Націсніце на такі элемент, каб атрымаць дадатковую інфармацыю. Экскурсія да журналіста. Дадаць актрысу. Нам патрэбна... У нас ёсць толькі Багема. Маладая актрыса, у нас выбараў вялікага няма. Трэба з ёй дамовіцца, каб яна дамовілася з гэтым чэлам. Адцягнула ўвагу. У нас няма увогуле... Так, дадаць прапанову. Ніякіх прапаноў няма, нічога такого. 15 000 даляраў ёй наверх улуч за гэта.
Ну, выбор нулевый абсолютно. Богема Мсціслаўская працавала філігранна, ужо ну вось накідаўся карацей гэты Эдміллер, ужо поўдні Эдміллер напіўся як павук і заснуў у туалеце галоўнага офісу. Давялося выламваць дзверы, весці яго памёртвае цела дадому, каб перадаць жонцы. Яна была так удзячная, што пачаставала нашых хлопцаў яблачным пірагом. Здаецца, у сям'і Міллераў мы цяпер маем добрую рэпутацыю. Так, у расследаванні апублікаваным Лос-Анджелес Трибюн журналіст Эд Міллер расказвае пра супрацу бутлегераў з Галівудам. На думку Міллера, кінастудыі займаюцца адмываннем алкагольных грошай пра свае сеткі кінотэатраў. Ніякіх явных доказаў аўтар не дае. І абмяжоўваюцца толькі намёкамі і ускоснымі доказамі. Адзіная студыя, якая, як лічыць Міллер, дакладна не ўдзельнічае ў падобных схемах, 20th Century Cat. Гэтая маладая амбіцыйная кінакампанія яўна не зацікаўлена ў падобнай дзейнасці, іхняя мэта паднімаць амерыканскую культуру і зарабляць грошы сумленнай працай. Вось, у нас папулярнасць наша вырасла. А рэпутацыя. Што ў куце? Пачакай, што ў якім куце? Злева? Зверху? Гэта? Гэта там бясконца будзе. Ну, тыпу, гэта проста навіны ўсяго, што адбываецца. А, вось гэта то, што будаўніцтва можна зрабіць. Так, дакладна я гэта прапусціў. Это так, это я не пабудаваў. Пропусціў. Злева можна полностью ігнараваць, па сутнасці. Это просто навіны. Мне налічылі 11 балаў уплыву. Ну, вось яна навіна. У пракат выйшаў фільм «Шабля ў рукаве» ад студыі Герстейн Браузерс. Ну, мне гэта зараз не цікавіць. Наконт будаваць усё, што будуецца, 100%. Таму што мне патрэбна даследаванне, мне патрэбны опцыі, мне шмат чаго не хапае. На Lost Train Home адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Так, зараз у нас ёсць Лідія Глоуб. Я гатовая зяць. Я адчуваю сябе сілу, адчуваю натхненне, адчуваю творчы патэнцыял. Я ўжо не тая Лідія Глоуб з мінуўшчыны, якая пішчала як малое шэрае мышанё. Цяпер я магу рыкаць, як самая сапраўдная левіца. Упэўнена, цяпер мае мінулыя заслугі, толькі тень будучых. Частка шляху да сапраўднай славы, якая вось-вось зваліцца на мяне. Яна ў выніку на 3,5 зорачкі з 10. Лідія Глоуб вяртаецца ў вялікае кіно, каб вярнуць былую славу. Прынамсі, яна ўсур'ёз на гэта разлічвае. Добренька, аддзел пра прадакшну. Але у нас ўсё яшчэ сцэнараў няма. Рэйтынг у яе на 3, а пантоў, ну так, вось такая вось Лідія Глоуб. Так, сцэнар. Ні аб чым. А гэта што? Ліміт адзнак, што фільмы на яго аснове залежаць ад колькасці выкарыстаных тэгаў. Чым гісторыя больш прапрацавана, тым вышэйшы ліміт. Гэта па-новаму неяк, раней так не было. Яно не так працавала. Зараз яна нам раскажа, як лев рычыць. А сцэнарысты ўсе працуюць? Ну, насамрэч зараз сцэнарыі поўная лухта нейкая. Так, працягнуць. Ён досыць атрымаў, ён 3-й ўзровень насамрэч. О, Люсіэл атрымаў. Гэта, пачакайце-ка, гэта не сцэнарыст. Гэта вось сцэнарыст 2.1. В прынцыпе, ну так, гэта лепшае, што ён мог зрабіць. Мне падаецца адкласці яго, не будзем мы яго рабіць. Я з канструктарам сцэнароў яшчэ лепей зраблю, просто лепей пачакаць. Воу, гэтага трошки больш тэгаў і можа быць... О, 4.4, ўжо штосьці. Ну, тыпу, не зоркавы нейкі, але хоць штосьці. Давайте яго ў прадакшн адправім. Блин, я не паглядзеў, колькі там досыту атрымалася. Добра, пачынаем пра прадакшн. Нам патрэбныя аператары. У нас ёсць усяго 2. Пакуль што самых лепшых просто паставім. Так, ты павільён назначаны. Вуліцы горада. Максімальна ўсё роўна
Без розніцы, але ў павільёне будзе танней, наколькі памятаю. Павільёны танней абыходзяцца і хутчэй здымкі адбываюцца. Пакуль што у нас павільёнаў другого ўзроўня няма, таму як ёсць, па сутнасці, просто... Ну, вось на натуры там 7 дзён і даражэй выйдзе, ну, такое. Ну, павільёне ўсё здымем, няма сэнсу. У нас ёсць вольныя павільёны. Тэхналогіі выбар таксама няма, гук застаецца ўсё той же самы, дадатковая здымачная група 150, дадатковыя $2000 сыйдзе на гэтыя згодны, масовачка у нас павялічаная, таксама $3000, я думаю, яны ўсё гэта даб'ецца спакойна. Так, наши прадюсеры самых лепшых ставім зараз, просто зарабіць грошай. Паліцейскі, які будзе адыгрываць галоўную ролю, давайте Акіяну Рыўз. І Барташ Кракавяк у нас будзе злачынцам. Які ў яго апошнія ролі былі? Дружбак, верхавод злачынцаў. У яго была такая роль. Давайте. Можа быць, Акіяну Рыўз замена нейкая ёсць? Не, мне падаецца, няма. Не, няма замены Акіяну Рыўзу. Так, працягласць прэк-прадакшн 22 дні. Працягласць здымак 76 дзён і сумарны кошт усяго гэтага будзе... Так, у сумарны кошт здымак нам абыдзецца ў 200 000 амаль. Так. Ну так, на агульных тратах мы там дадатковыя падкруціў 5-7 тысяч, плюс яшчэ заробкі саміх актораў іншых. Пячатачка адправілася, пайшоў прэпрадакшн наш. Так, Энн Роуз, дырэктар па сувязях з грамадкасцю. Уплывовы французскі часопіс Le Regard Dior збіраецца правесці пры канцы месяца на паўсакрэтную вечарыну ў Лос-Анджелесе. Кажуць, яны рыхтуюць вялікі матэрыял пра амерыканскае кіно. А іх галоўны рэдактар зачараваны Галівудам. Гэта быў бы выдатны шанс для нашай студыі заявіць пра сябе, але, на жаль, на мерапрыемстве запрашаюць толькі актораў першай велічыні. Можа, і нам трэба займець такога? Нам варта рэальна нейкага актора сабе, нам патрэбна зорка. Ціхуна я пакуль там не было менюшкі, дзе назначыць. Ён на здымкі павінен з'явіцца. Падаецца. Мне падаецца, там я яшчэ патрэбны прэдпрадакшн, калі пройдзе, калі я там да назначэння адпраўлю, то толькі тады Ціхун адпраўляецца. На одну стужку ты маеш на ўвазе гэта самае, кагосьці... ну так, на одну стужку. Я ж могу так. Давай заключым контракт. Реально, на стужку. Оп, глядзіце-ка. Знижается рызыка. Цудоўна. То, что нам менш верагодна, што зараз раскрыюць нас. Сапсуем кар'еру так. Нашымі дрэннымі фільмамі. Але я жадаю, зараз у мне ёсць канструктор сцэнараў, трэба новы сцэнарый рыхтаваць. Ён яшчэ не гатовы. Сцэнарны канструктор праз 20 дзён будзе. Ну, вось тады і пачнём. Яшчэ сцэнар новы рабіць. Вось яны страты. Мне 11 суток. Блин, мне патрэбна... Не, давайте актора зараз наймаць, потому что зараз кончыцца. Акцёры мне патрэбныя. На база працаўнікоў, акцёры. Мне патрэбны мастацкі статус. Нейкая знакаміта. Легенда кіно, вось. Па-па-па-па-пам. І каб ніжэй, як мага менш плацілі. Так, запальчывыя. Камерцыйны статус. А дзе, тыпу... Вы знакамітасці нейкія, улюбёнка крытыкаў. Мне нейкія штанны патрэбны, просто вось на адзін кінчык, літаральна. Максімальна танная легенда, ну, па сутнасці так, я... Вось гэта, мне падаецца, яна самы кампрамісны варыянт, яна даволі мала патрабуе, і яна, яе можна наняць увогуле. Вольная, вось давайте вось так адсартуем адразу, і вось яны павольных адразу ёсць. У яе 8,3 цудоўна, дысцыплінавана, чаму рэна, я бы сабе яе наняў просто на зусім. Просто яна патрабуе, па грошах, тыпу, нічога амаль. Я магу яе, можам мы яе наняць можам. Мне падаецца, прям трэба браць. Чакайце, гэта каб яе пераканаць на кантракт на 3 гады, і колькі яна будзе патрабаваць?
Я просто не разумею, я зараз 123 тысячи, гэта я, каб яе пераканаць, каб яна на мой бок, ну, адправіла, пайшла до нас, так? Але я не разумею, у чым колькасць кошт кантракту, які будзе. Просто там, ну, по типу оплата ёй вельмі смешная. Нейкая была. Давайте возьмем яе. Ось так. 123 тысячи гэта контракт? Гэта на ўвесь час? Альбо я просто 123 тысячи ў месяц не пацягну, гэта 100%. Нават у год гэта дарагавата будзе. За 3 гады. За 3 гады нормально. За 3 гады мы адаб'ем гэты кошт. Нормально, спокойно. Усё. Застаецца з намі. А танней будзе яе по одному году набіраць, альбо не? Ну, в сэнсе, што 123. Не, танней карысней на 3 гады я за ёй контракт заключыць. Давайте, няхай будзе ў нас зорка. 28 гадоў, маладая, даволі знакамітая, цудоўна. Капцы яе кар'еры, так. Яна яшчэ не ведае, на што яна падпісалася. Усё, гэта зорка адправляецца до нас. Дастаткова танны якасны ёсць яшчэ адзін, але я яшчэ падумаю. Ось, ну добра. Отдел забеспячэння комфорту. По зарплате хто у нас менш за ўсё пытае? Трэці ўзровень, блин, а чаму рэць? Супер танныя людзі просто працуюць за нішто. Цяпер падчас перамоў вы можете прапановаць паслугі. Так, вось медыцынскія страхоўкі, вось яе. Няхай яна будзе, і мы новую сабе тэхналогію яшчэ раскрыем. Гэта чаму яно закрытае? Нелегальныя падарункі. Добра, зразумеў. Падаруначкі розныя. Офіс правядзення мерапрыемстваў. Можете пабудаваць офіс правядзення мерапрыемстваў. Зразумеў. Гэта 900 дзён, гэта занадта доўга. Пашыраная страхоўка 500 дзён. Давайте гадзіннік проста як падарунак. 50 дзён гэта не аб чым. У нас якасных сцэнароў не будзе доўга. Ну вось таму на зорку я спадзяюся. Вечарына часопіса Регард Діор прайшла з вялікім поспехам, а Вінні Крыстенсен з'яла на ёй не горш за іншых зорак. Магчыма, цяпер канкурэнты перастануць глядзець на нас зверху ўніз. Рэпутацыя ляпіць у нас рэпутацыю ўверх, але неяк пакуль мне падаецца, гэта праблема мне больш прынясе. Так, 79 тысяч на препродакшн сышло. Якасць фільма нават вырасла. Вау! Вы паглядзіце на гэтае кіно. Ачмурыць будзе. Сваіх пакуль не навучыліся. Я думаю, што так і патрэбна. Тыпу, проста бясконца лупіць сцэнары без розніцы якой якасці. Вось, просто лупіць. А ў ідэале адкрытую тэхналогію, якую я жадаў, якая проста тыпу тэхналогія, ну, па сутнасці больш досведу за кожны. Вось ціхуна назначым. І няхай яны пачынаюць здымкі. Добра, нам патрэбны сцэнарны аддзел, блин, яшчэ 5 дзён да канструктара. Я проста жадаю нейкі плюс-мінус фільм, які я рэальна буду прадаваць, пачаць рабіць. Вось 3 дні. Яшчэ. Оп, готово. Наследаванне новых тегаў. Мне падабаецца, што вось гэтыя паляпшэнні, ну, тыпу, з'яўляюцца у будынку, вось гэтыя дадатковыя часткі абсталявання. Так, паляпшэнне тегаў ёсць. І вось зараз я бы ўзяў вось гэта за 300 дзён, калі тут супер таннага чагосьці няма. Блин, ну ёсць. Можна больш... 50 дзён будзе яшчэ больш тегаў у сінопсісе. Так, больш складаныя сцэнарыі. Я, на жаль, наперад не магу паглядзець. Альбо год і вось гэтыя 25 досведу за рэліз. Сцэнарысты, кіраўнік сцэнарнага аддзела будуць атрымліваць на 25% больш досведу па выхадзе фільма ў пракат. Тэгі вырашаюць. Так, вось я думаю, што тэгі патрэбна лупіць. Пакуль танна там забрацца, напрыклад, до 100 дзён, напрыклад, наступны, калі будзе, то яго і пакінуць. І сцэнарны канструктор пайшоў. Новы фільм.
Гэта будзе той, які на продаж у нас пойдзе, я таму спецыяльна пакідаю, і таму у меня сцэнарысты зараз нічога не пісалі. Так. Пісайма. А вось што пісайма? Давайте ідэі, накидывайте. Гэта будзе у нас трылер. Трылер, вестерн, драмаката. Ну, глядзі, карацей, гэта будзе экшн, хутчэй за ўсё. Мы на экшнах зараз спецыялізуемся, так? Гэта будзе экшн-код. Крамбамбуля, давай. Крамбамбуля. Поехали. Это будзе у нас пакуль тое ж, на чым мы спецыялізуемся. Просто ўсё, што мы спецыялізуемся, так? Адзінае, што не прыгоды на першым месцы будзе, а давайте зараз вось так зробім. Вось так будзе. Ёсць такая камбінацыя. Гэта ўсё будзе адбывацца у амерыканскім горадзе. Протагоніст у нас Патрик Кларк, кіраўнік сцэнарнага аддзела. Не разлічвайце на добры вынік, калі вы попросіце сцэнарыста напісаць гісторыю проста пра каўбоя, або проста аб дэтэктыве. У добрым фільме ўсё на сваіх месцах. Другасныя персанажы, тэмы, падзеі, асэнсаваны фінал. Чым больш прапрацаваная гісторыя, тым вышэйшы яе патэнцыял. Але каб збіраць сапраўды складаныя сінопсісы з вялікай колькасцю тэгаў, вам трэба развіваць сцэнарны аддзел. Гэтым і займаюся. У мяне ёсць 5 тэгаў максімальна, і мы паспрабуем гэтым скарыстацца. У лепшага сцэнарыста якая спецыялізацыя? А вось гэтага я не паглядзеў. На жаль. Але экшн у нас дакладна павінен быць. Драмакрот. Не спрацавала. Пасхалачка не там. Не. Добра, давайте гісторыю. Раз у нас гэта пра паліцейскага будзе гісторыя. Дэтэктыва, не дэтэктыва, вось. І ёсць нейкі забойца, якога дэтэктыў. А забойца з жанчынай, цікава мне. Будзе варыянт? Ладно. Давайте, дама ў бядзе будзе абавязкова у нас. У нас ёсць яшчэ 2 тэгі. Фінал нам абавязковы. Антаганіста... Так, у нас нуарны будзе такі. Протагоніст гераічна гіне. Не, давайте антаганіста забіваюць. Ось так. Улічваю сваіх актораў. Я не пралічаны. Так, у нас застаўся апошні тэг, тэмы і падзеі. Давайте. Цёкі з турмы. Буфанада гэта што? Недарэчная сітуацыя, перабольшаная рэакцыя. Добра, зразумеў. Давайте пошук забойца. Гэта лагічна. Дэтэктыў, вось гэта ўсё, яно кладзецца нармальна. Добра. Абраць сцэнарыста. Хто у нас самы лепшы сцэнарыст па экшонах? Ну, амаль. Міхась Бэй у нас самы лепшы сцэнарыст. Зелэлус Кек у нас па экшонах. Давайте Зелэлус Кек у нас будзе рабіць гэты сцэнар. Пол пераключаць. Бегунок у забойцы. А, ты ждаў, каб жанчына была забойца? Я просто падумаў, што гэта будзе... Ну, тыпу... Я зараз такі тып прям класічны фільмы раблю, таму нічога такога, тыпу, цікава было бы, ну, тыпу, забойца жанчына, вось гэта ўсё, але няхай будзе. Мне зорка, блин, а на другаснай ролі, блин, я рэальна прадзяўбаўся. Настроі ўплывае на сцэнар. Ну, як магу, там як ёсць. Пасля 5 дзён бесперапыннага п'янства Бэла Кабачок выпаў з акна сваёй кватэры на 3-м паверсе акурат на тратуары. На шчасце абышлося сінякамі. Нейкі час ён моўчкі поўзаў на карачках сярод мінакоў, а потым пачаў плакаць і крыкаць маму. На бяду мімо ішоў карэспандэнт Лос-Анджелес Трибьюн. Пасля ягонага артыкула усе абмяркоўваюць непрыстойныя паводзіны Бэла Кабачок. Так. Вилбер Блейк, кіраўнік аддзела прадюсавання. Вы ж знаеце Бобі Мартина? Ага, то яшчэ Паўлін. Самаздаволены, балбатлівы, але публіка яго вельмі любіць. А ён вельмі любіць публіку. І яшчэ гераін. Апынуўся я тут днямі на адной вечарыне ў Малібу. Чыста выпадкова, вядома. І толькі я на секунду адлучыўся, як Бобі ўжо спажыў 3 ампулы. А потым скардзіўся, як рэдка яму удаецца вось так вось адпачыць, бо ніхто яго па-сапраўднаму не разумее і цэніць. А я вось што падумаў. А давайте падорым яму гэты чортаў гераін. Зробім прыгожы жэст. Пакажам, што разумеем, у любога чалавека, асабліва ў нашай вар'яцкай індустрыі, ёсць права на спецыфічныя перавагі. І мы нікога не асуджаем, мы проста занімаем кіно.
І Бобі пайшоў апошні год ягонага кантракту з Evergreen і кажа, што ён збіраецца яго падоўжыць. Але я ўпэўнены, калі зрабіць такі асаблівы знак за увагі, Бобі гэтага не забудзе. Ці жадаю я сабе гэтага Паўліна ў студыю? Пытанне яшчэ. Гераін забаронены зараз у Амерыцы ў гэты момант? Зараз 1929. Што калі забаронены, то не, мы гэтым звязвацца не будзем. Але калі гэта тыпу, ну, нарм, чаму бы не? Адна справа алкаголь или наркотыкі, ды і ўсё адна херня. Блин. А давайте попробуем, поглядим, куди гэта зойдзе. Так, Луіс Лопес. Спачатку трэба з копамі пасябраваць. Ну так, магчыма, праблема будзе. Ну ладно. Дранікі лепш, я згодны. Каб адкрыць доступ да нелегальных падарункаў, вам трэба спачатку гаварыць кіраўніка аддзела забеспячэння камфорту займацца падобнымі справамі. За невялікую прэмію ён, напэўна, пагадзіцца, калі, вядома, добра ставіцца да вашай студыі. Пачаць перамову з кіраўніком можна на экране паляпшэння аддзела, калі ўсё пройдзе ўдала. Вы атрымаеце доступ да асаблівай галіны развіцця, якая зараз пад замком. Ага, добра. Гэта трэба з ім дамову яшчэ скласці. Блін, мне падаецца, палезем туды, куды я не ждаў лезці. Яно адзначыла мне нелегальна, я такі, окей, я ж не ведаю, якое ў 29-м было. Крамбамбулю, ведаеце, што крамбамбулю мы будзем здымаць, як здымаецца. Добра? Ну, типу, як ёсць. Папаглядзім на якасць сцэнара, калі што, можа быць, новае зробім. Так, а дзе там дамаўляцца, нам сказалі? Ну, толькі што патлумачылі, а я такі уважлівы, што ні халера, не гэта самае. Аддзел забеспячэння камфорту. Гэта можна звольніць яго. Можна знесці яго. Вінчэнца Хэріс. Дзе дамаўляцца-то? Альбо мне патрэбна вось сюды ісці. Няма дамоўленасці. Абмеркаваць. Стаўленне да студыі кіраўніка аддзела ніжэйшае за 70. Зразумеў. Окей, мне падаецца, ні халеры я не зраблю там. Дарэчы, тут можна нешта палепшыць, не? Крэдыт на 1 мільён можна ўзяць. Па 22%. Добра. Колькасць наяўных грошай будзе. Так, датэрміновае пагашэнне. Выплаціць любы крэдыт датэрмінова. Гэта файна. Яго бяром. Атака дранікаў забойцаў. Атака... Блин, гэта не тое. Нешта. Скрыты дранік, крацей. У нас же пазорныя войны будуць. Нешта здарылася. Іншы час... Так, это у нас падчас... Нешта здарылася на пляцоўцы. Давайте паглядзім. Так, Акіяну Рыў сходзіць на здымкі з вельмі шумным сабачкам, які не змаўкае ні на хвіліну. Скуріць гаўкае вы ад цямна да цямна. Шмат хто са здымачнай групы ўжо марыць, каб сабака здохла. Так. Знайсці чалавека, які будзе гуляць. Можна, конечно, ціхуна адправіць, але ну такое. Карацей, хтосьці будзе гуляць сабачкам. Дранік з татуіроўкай драніка, так, дзяўчына з татуіроўкай драніка. Не, апарантуальна, я не ведаю, што гэта такое. Ён быў поўнасцю забаронены ў 1924. Ну то бок 5 гадоў назад. Так, добра. Здымкі ідуць далей. Крамбамбулі нам рыхтуюць. Давайте, можа быць, просто па ідэям пакідаем нашым сцэнарыстам, няхай яны лупяць просто якія-небудзь. Просто сцэнары нейкія лупяць, пакуль лупіцца. Хаця з іншага боку, гэта ўжо сцэнар напалову напісана, яны астатнія пакуль паспеюць. З іншага... ну, The Ledus Cake вызваліцца там. Давайте, карацей, паглядзім. Так, офіс прамоцыі ёсць. Замяць скандал за грошы 900 патрабуе. Гэта 200 патрабуе. Гэта 400 патрабуе. Гэта 700 увогуле. Гэта 2000, божух. Аналітычны офіс. Вы зможаце пабудаваць аналітычны офіс, каб падчас наладкі рэкламнай кампаніі атрымаць агульную інфармацыю пра мэтавую аўдыторыю фільма. Жадаю. За ўплыў свой паскорым на 9%. Там нармальна пару гэтых самых будзе. Блин, я нешта перабольшыў. Я да халеры ўплыву на гэта скарыстаў. Трыер на Хэллоуін. Добра, паспрабуем.
Учора ўвечары хадзілі сям'ёй на ваш апошні фільм. У нас же трылеры як бы ёсць часткова. Дранік з бензапілой. Вчора ўвечары хадзілі сям'ёй на ваш апошні фільм, мушу сказаць, гэта выдатная забава. Не помню, калі моя жонка і дачка апошні раз так дарагаталі, быццам у лунапарка іх звадзіць. Толькі я даў на тое 2 гадзіны замест 6. А гэта ж галоўна для кожнага мужчыны, каб жанчыны і дзеці радаваліся. Вы згодныя са мной? Моя дачка вось сапраўдна згодная. Мы пастаянна напамінаем мне: тата, ты абяцаў зрабіць мяне шчаслівай, я буду шчаслівай толькі стаўшы актрысай. За 8 гадкоў гэта талдоніць. Клянуся вам, ёй уже а ёй жа ўжо 19. Раней я неяк адмахваўся, маўляў, няма ў мяне такіх сувязей, малая. Але цяпер я мэр, ужо так, может, просто не адмахнешся. Што ж я за мэр такі, калі нават сваю Вэндзі не магу парадаваць? Карацей кажучы, я хочу попросіць вас прыстроіць яе ў якое-небудзь кіно. Яна дзяўчуля кемлівая, уся ў бацьку. Вы просто скажыце ёй, дзе ўстаць і што зрабіць. Ну або як гэта у вас тут там працуе. Яна ўсё выканае, як мае быць. Толькі пасачыце, каб усе прыстойна, без самі разумееце, чаго лады. Я вашыя парадкі не асуджаю, бізнес ёсць бізнес, просто гэта ж моя маленькая прынцэса, разумееце? Так. Я дам ёй ролю у пары з высокакласным акторам і выпушчу за 1 год. Давайте я просто невялічкую ролю. Вынік не гарантую. Вядома, я ўсё разумею. Калі б існаваў такі бізнес, дзе вы не гарантуеце, я б не пашоў у мэры. Добра. Дзякуючы ўплываму тату Вэндзі Карпентер на крок наблізілася да сваёй мроі здымацца ў кіно. Але лепей трымаць яе як мага далей ад сапраўднага Галівуда. Мы ж не хочам разбіць дзяўчыне сэрца. У яе 0,1 досвіда. Просто 0. Абсолютно нулявая. Мы на фон поставим 10. З мэром трэба сябраваць. Так, ну адмаўляцца мы дакладна не будем. Так, давайте апрацуем ідэю якую-небудзь. У нас ёсць гэта самае. Хто у нас там по трылерам спецыяліст? Вось я просто тыпу лясну трылер, каб Люсіэл вучыўся гэты самы трылеры пісаць. Ён там будзе яго пісаць, 100 дзён, ачмурэць. Артур Герштайн, гляджу, ты хутка асвоіўся ў нашым бізнесе, малы. Ну, гэта хачэла, я памятаю, гэта Герштайн, гэта іншая студыя. І Артур Герштайн, гэта мудак, які табе спачатку такі добранькі у твар кажа адно, а насамрэч. Так, дзякуй спадару. Ніхто не крыўдзіць, калі будуць якія праблемы, не саромся, малы, звяртайся, дзядзька Артура збярэцца. Разумееш, малы? Дзякуй спадару Герштайн, і ўсё разумею. Так, Акіяну Рыўс. Вы калі-небудзь бачыліся з Артурам Герштайнам асабіста? Большасць актораў і рэжысёраў нават ніколі не чулі ягонага голасу, нават з тых, хто працуюць у яго ў студыі. Кажуць, ён кіруе Герштайн Бразерс праз намеснікаў і памочнікаў быццам імператары, які ніколі не выходзіць са сваіх пакояў. Але ўчорашнім вечарам ён раптам патэлефанаваў мне сам, і прапанаваў падпісаць з ім кантракт. Яшчэ, вядома, нагаварыў розныя брыдоты пра нашу студыю. Самым прыстойным словам там было «памыніцца». Я не хачу сыходзіць, мне тут падабаецца, але за сваю заданасць мне хацелася падтрымаць якую-небудзь невялічкую ўзнагароду. Но калі мы з вами не дамовімся, я гатоў заплаціць 65 000 за дэтэрміновае скасаванне кантракта. Зараз, пакуль мы будзем з ім працаваць, мы будзем дамаўляцца, ён нам патрэбна. Але яго замяніць патрэбна. Герштайн з Мінску. Угу. У нас ёсць на яго кампрамат, але яго пакуль карыстаць не будзем, просто выплацім ему 20 000. У нас на яго прям суворы у яго дзесьці там секс 15-гадовы, нешта такое. Ціхун просто гэты працуе як божанька. Ніхто нават не ўзгадае, што мы там грошы мінныя. Праз 80 дзён, калі ўсё добра, то просто знікне і ўсё. Няхай трэці пісака працуе. Просто мне трэці пісака спатрэбіцца... Трэба паглядзець, чым ён нам займаецца і зрабіць. Так, цэны на акцыі VN Pascal, Pierre Zola Company і десяткаў іншых кампаній абваліліся на 30% ў канцы гандлёвай сесіі на нью-йоркскай фондавай біржы. За дзень інвестары ў паніцы прадалі 13 мільёнаў каштоўных папераў. Фінансавыя аналітыкі прадказваюць крах амерыканскай эканомікі. Ну і карацей, у нас набліжаецца вялікая дэпрэсія. У нас, дарэчы, хутка будзем круціць рулетачку, літаральна праз 5-10 хвілінак. Можа, вось крамбамбулю дапішам і будзем глядзець. Можна пра прыгоды напісаць. Блін, новая штука з'явілася. Так, Александра Дума Сігло. 120 дзён, 120 дзён, гэта 900 дзён. Палепшаная медыцынская страхоўка, няхай яна будзе.
О, у нас же будынак можна новы пабудаваць. Нешта я прадзяўбаў. Офіс прамоцыі. Гэта нам спатрэбіцца дакладна. 40 дзён і будзе гатова. Гадзіннікамі настрой можна павышаць. Добра. Ці патрэбна мне... У мяне нехта на нізкім узроўні настрою быў. Прям нізка. Тут не бачу, тут нас... Ну, яны тыпу на сярэднім узроўні настрою, большасць з іх. Але дзесьці быў нехта незадаволены. Во, вось гэтыя настрой. Ніякі. А, гэта стаўленне да студыі. Угу. Колком мыши? Что? Повышать настрой колком мыши? Что? Я не разумею. Так, актеры. Вось, Лидия Глоуб. Ее можно подарить. Только зум пошире. Что? Ну, так, я могу наближать, и что? Але як это звязано з гэтым самым? З настроем. Белла Кабачок не аб чым, Зоя Белахвостик, вось ей можна было бы. Яна, блин, добра, конечно, працаваць з тымі, хто у нас літаральна застанецца і якія таго вартыя. Вось з Багемай можна дамовіцца, так? А як настрой падвысці? Калі зум зменшыць, то з'яўляецца меню настроя. Што? Я прям не разумею, а дзе? Не разумею. Я там увесь час казалі эвентуальнее, і праз гэта ў мяне зараз узнікла апарантуальна. Выглядае так. Так. Аддаліўся. Я аддаліўся. Гэта максімум, наколькі я. Гэта макс. Это максімальнае аддаленне, якое магчыма. Прям далей не круціцца. Вось гэта мінімальнае, это максімальнае. Усё, больш нічога няма. Можа яшчэ не працую. Ну ок. Будзем чакаць, калі будзе працаваць. Так. Штосьці я штосьці не будую? Не, ўсё ў парадку. Гатова, толькі паміж мной і Д'яблом 271 тысяча. Ну што ў нас? Супер зоркавае кіно атрымалася, правильно? Упс. Трошки пагоршылася. Ну, не настолькі дрэнна, колькі я думаў. Я шчыра, я думаў, будзе горш. Так, і аператары навучыліся, і рэжысёры паднавучыліся, усе пакрысе навучыліся. Так, цудоўна. Монтажер. Мне патрэбна Эмма Берри. Ты цягні на сабе. Без цябе мы ўвогуле нічога не можам. Праяўка плёнкі. Нізко мы... Там просто реально няма сэнсу эканоміць на гэтым. Лепей трошки даражэй даваць. Там не такія вялікія грошы, насамрэч. А якасць фільма улетае просто вельмі моцна. Так, і пайшоў постпрадакшн. Больш тегаў. Цудоўна. Яшчэ магу падвысіць. 71. Давайте просто колькасць тегаў лупіць. І ўсё. Так. У нас есть вольныя незанятыя зараз працаўнікі. У нас Міхась Бэй. Яму можна даць пісаць сцэнар на прыгоды і самім яго стварыць. Так, канструктор. Дзе наш канструктор? Вось он. Готовые сценарии гэтай. Давайте у сметницу. Хотя не, ладно, нехай он просто лежит тут. Сценарный конструктор. Ствараем новый. Як мы его называем? Это будет про прыгодніцкі фільм. Я ведаю, ён дакладна будзе про дранікі. Пытанне толькі што? Які прыгодніцкі фільм ім праходзіць у галаву? Ну, ён будзе трохі трылер, я думаю. Так, прыгодніцкі трылер і экшн.
Ось это мы трытэха гэты будзе за гэта сама задзёўбваць, пакуль не навучымся. Дык не, дранік, добра, але давайте трошки больш арыгінальна. Ён то пра дранік, апошні дранік на дзікім захадзе. Давайте. Апошні дранік на дзікім захадзе. Это у нас прыгодніцкі экшен з трылерам. Ось так будзе. Дзікі захад, вядома. Протагоніст. Так. Шукальнік узнагароды. Потому что он шукае дранік. Далей, супраць каго ён? Верхавод злачынцаў. Так. Шукальнік узнагароды, мне цікава. Мы... Ну, там дзяўчына у нас, так? Любоўны інтарэс, давайте зробім так. Вітаю, ВРВ Геймінг, вітанкі. Так, пра паход у краму па складнікі для дранікаў. Вось, так, гэта яно. Любоўны інтарэс для меладрамы? А нельга яго, типу, нормально не пойдзе просто. Фатальная жанчына. Загадкавая, холодная і часта падазронная жанчына, чыі матывы і намеры не зусім зразумелыя. То бок фатальная жанчына, мне падаецца тады, так? Ён же у нас прыгодніцкі, так? Там экшен, триллер, это ж нормально. Так. Протагоніст знаходзіць скарб, абавязкова мы гэта ставім. Это у нас пошук скарбаў і знаходзім. Уже цэлая франшыза навыдумляў. Так, там мярзотныя калдуны, за некалькі дранікаў больш, паехала. Так. Калі шукальнік, то вынікам павінны знайсці скарб. Ну, лагічна, ўжо ёсць. І асноўная тэма пошук скарбаў, так? Але ў нас тэга ўжо больш, мы можам дазволіць сабе яшчэ адзін тэг. Тэмы і падзеі давайте. Даўняя загадка, загадкавыя сімвалы, таямнічыя пасланні, рэцэпт драніка. Нормально? Гэта мне падаецца, цудоўна ўсё спалучаецца, не? Спецыялісты у будаванні. Лепшы просто. Цудоўна. Ну все, поехали. Будзе у нас просто космічны сцэнар по якасці. Рэцэпт драніка на суахілі. Ну, там будзе такая прыгода. Так, добренько. Блин, дранікаў захацелася. З вами пасядзіш, дранікаў захочацца. Дранікаў заўсёды хочацца, але зараз асабліва. Знаходжанне першага драніка, ад якога пайшлі ўсе астатнія дранікі. Дранік 2, дранік 3, такійскі дрыфт, так. Такійскі замес яны там замешваць. Такійская бульба. У мяне начальнік прыйшоў, давайте рулетку. Добра, зараз будзе. Так, будзе у нас рулетачка, зараз будзем круціць. Толькі я бяру сабе новую тэхналогію. Так, досвед для рэжысёраў і аператараў. Блин, гэта яшчэ 500 дзён. Пошук натуры, мастацкія майстэрні. Добра, зараз круцім. На Last Train Home яшчэ 100 адпраўляецца. Добра. Глядзіце, яшчэ 100. Глядзіце, мы кожны дзень зараз, мы ў марафоне, і марафон будзе працягвацца. Я планую як мінімум до канца гэтага тыдня. Паглядзім, што ў нас будзе. Я ацэню, можа, подвяду нейкія ітогі ў пятніцу, і можа быць вырашым, ці працягваем яшчэ на адзін тыдзень. Пакуль выглядае так, што спакойна можна лупануць яшчэ адзін тыдзень марафону і ну, по галасаванню, і потым ужо будзем вырашаць. Ну, тыпу, выглядае так, што можам яшчэ. Глядзіце, так, ёсць. Гэта я сказаў, што яшчэ не сказаў.
Ну ўсё, в прынцыпе, так, зараз мы будзем круціць рулетку, тое, што пераможа, у гэтым мы гуляем заўтра. У сутнасці марафона ў тым, што мы кожны дзень абіраем, што мы гуляем заўтра, і на наступны дзень мы, ну і атрымліваецца, кожны дзень мы глядзім, што будзем гуляць заўтра, і выніку мы не ведаем, з чаго ў нас складаецца ўвесь тыдзень. Вось. Так, глядзім далей я пераключаюся на рулетаньку. Усё рукі не дайдуць пераехаць назад на папярэдні спіннер. Але гэта нармальна, дай рады пакуль. Так. Яшчэ не ўзяў гульні за спісу. На Legend of Grimrock адправляецца 1000. Дзякуй вялікі. Іду ў спіс. Оп. Дадаю. Усё гэта дадаецца сюды. Што ў нас? Я прыбіраю нашыя каапы, таму што яны патрабуюць падрыхтоўкі дадатковай. І Don't Starve Together адзіны, які я пакіну, таму што у нас слот, ну, з тымі, хто жадае пагуляць, у нас уже было праверана, і слот у нас ёсць нават той же самы, просто звычайны. Так. Чакайка, Hollywood Animal ужо мае 10 000. Ні халеры сабе. А, дакладна, яе закінулі сёння, прямо сёння было. Дакладна. Так. На The Guild у нас каап ідзе. Rimworld каап. Так, ну і ўсё падаецца, так? Добренька. Давайте яшчэ знешні выгляд абіраем, зноў выпадкова нейкі. Давайте будзе вось такі. Вось гэта. Перамешваю гэта ўсё, каб больш драматычнасці дадаць. І паляцелі. Глядзім, што гуляем заўтра. У нас выпаў Don't Starve Together, і зараз пытанне, ці нармальна магільшчыку і дзеду Максіму будзе заўтра. Я паспрабую зараз гэта ўсё арганізаваць. Давайте так, я буду спрабаваць. Магільшчык, ты ў чаце? У нас зноў Don't Starve Together выпаў. Вось, дзед Максім яшчэ дзесьці паблізу, трэба пытаць. Я бы просто, можа, на ўсялякі ральнуў яшчэ раз, каб паглядзець гэта самае. Другое месца. Запасное на выпадак, калі не атрымаецца з Don't Starve Together. Я, калі што, Don't Starve Together адзначу як пераможцу. Яна будзе адзначана як пераможца, але калі што, я потым просто на іншую замяню. Вось. Это просто зараз дадатковае месца на выпадак, калі Don't Starve Together штосьці з ім не атрымаецца. Добра. Запасны у нас будзе Project Zomboid, але гэта запасны. Гэта запасны будзе. Ось, так-то у нас Don't Starve Together, я зараз яго нават адзначаю. Калі што, можа быць, я яго просто пастаўлю як на чацвер. Ну, карацей, можа быць, просто ён ну, тыпу, зараз будзем тусаваць. Гэта на заўтра ці што? Так, гэта на заўтра. І у нас выпаў Don't Starve Together. Калі у цябе, магільшчык, ёсць магчымасць і у дзеда Максіма, то можам прям заўтра і згуляць яшчэ. Калі не, то будзем, можа быць, я просто дамовімся на чацвер, напрыклад. Там, ну, вы бачыце, сёння панядзелак? Не, сёння аўторак, я нешта, это... Вось, ну так, альтэрнатыўна там можна будзе адбраць іншую дату, але я хацеў бы прям заўтра закрыць, каб мне не тусіць, ну, не прыдумваць тут гэта. Капа не выключаў, Don't Starve Together адзіны кап, які я не выключаю, таму што, па-першае, ёсць людзі у мой слот часовы, тады, калі я стрымлю, гатовыя далучыцца, і, па-другое, у нас усё нармальна тэхнічна працуе, не патрабуе ніякіх дадатковых сервероў, нічога такога. Вось. Гэта адзіны кап, які не выключаны, мы ўжо дамаўляліся наконт яго. Рулетка зламаная 2 разы адно і тое ж выпала. Don't Starve Together, по-моему, ён па рулетцы перамагаў, так, ужо? Ён першы раз, калі ён перамог, ён жа перамог па рулетцы, ці не? Я ўжо не памятаю.
Так, добра, я дадаю яе як пераможцу. І толькі калі нешта не атрымаецца, тады мы будзем у Project Zomboid гуляць. Так. Don't Starve Together трэба паглядзець у нас у спіс, дзе ён. У сэнсе ён 2 разы за пару выпаў. Не, ён не 2 разы за пару выпаў. Выпаў Don't Starve Together, а потым Project Zomboid. Так. Дзед пагадзіўся. Заўтра, так? Добра, цудоўна. Магічык, у цябе як нармальна? Заўтра. Звычайны слот, то бок, ну, польскі. Я не ведаю, у дзеда Максіма, дзед Максім жа ў Польшчы таксама, так? Ці я памыляюся? Просто у дзеда Максіма можа быць іншы слот зараз. Я зараз не падумаў, што гэта можа быць таксама праблемай. Don't Starve Zomboid, ты сабе прыдумваеш мегапазерскі, можаш запіс пераглядзець. Ты реально прям прыдумваеш. Я не ведаю, адкуль ты гэта ўзяў. Don't Starve у нас перамагаў на рулетцы тады яшчэ даўно. Зараз ён перамог толькі адзін раз. Ты можаш паглядзець праз кліпы, ну, тыпу, калі ствараеш кліп, ты можаш паглядзець апошнія там хвіліны стрыма, альбо калі у цябе ёсць падпісачка, ты можаш хутка пераматацца. На любой момант стрыма ўвогуле. Так, пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Я шукаю, дзе у нас Don't Starve. 10 000 на ім было. Заношу. Сёння у нас 31. Так, і гэта у нас пераможца. Ёсць. Не, стрым таксама 2 гадзіны ідзе, гэта... Так. Гэта самае... Ну, стрык ты тэарэтычна можаш падтрымаць з тэлефона. І сёння ж хтосьці патлумачыў, я выбачаюся, не памятаю, хто казаў, што стрык можна падтрымаць, калі ты проста паглядзіш запіс стрыма 5 хвілін мінімум, ну, у запісе. Табе у цябе есть 24 гадзіны, каб прапушчаны стрым паглядзець. Ну, там, 5 хвілінак хаця бы там, альбо колькі. І тады яно залічыць, і стрык працягнецца. Ён будзе выратаваны. Так, Don't Starve Together запісаны у нас у гэта самы. Запісаны у нас у гэты самы. Карцей запісаны як пераможцам. Зараз я вам спіс абнаўлю таксама. Ёсць. І яшчэ наверх. У нас жа не толькі вызначаецца пераможца, ну, апошняя арганізацыйная па Don't Starve Together. Справа такая. З Don't Starve Together 2500 адпраўляецца на AI Divine Кібермансі. З Don't Starve Together, просто калі ў дзеда Максіма, я не памятаю, ён у Польшчы ці не ў Польшчы, калі не, то ў яго мог перасунуцца слот, ці не. Ну, типу, конкретно час для яго у нас рознае зараз час ідзе. Я глядзеў, калісьці не спрацавала, мо трэба было менавіта па спасылцы ў паведамленнях прапушчаны стрым глядзець, а не праз запісы яго шукаць, як я рабіў. А мо проста глюкнула нешта. Добра, ну, я не до конца не ўпэўнены, як гэта працуе, просто пацвердзілі ў чаце, што гэта так працуе. Сёння было. Добренька, глядзіце. Апошняе, што мы робім яшчэ, гэта у нас вылятае гульня знізу спіса. Я зараз триггерую гэта. Гульня ўнізе спіса, за якую галасавалі больш за паўгады у апошні раз. Зараз абіраецца, і у нас на выбар гэта Tabletop Simulator. Дайсы з Tabletop Simulator 1500 былі размеркаваны на розныя гульні. З-за таго, што у нас галасаваў Мета Ігорыч за яе, то па 100 пунктаў зараз на яго гульні раскідалася.
там нават трошки не ўлезла нават надпіс і яшчэ там карацей шмат гуленняў метаігорай раскідалася па іншых гульнях, на які закідываў метаігорай па 100 пунктаў. Так што вось у нас стаў карацей спіс, але пункты у нас захаваліся, яны ўсё яшчэ застаюцца у гэтым самым у спісе галасавання, просто размяркоўваюцца па-іншаму. Так. Добра, на гэтым я пераключаюся назад на наш Hollywood Animal, які мне адзінае, што не падабаецца, што ён музычку выключае поўнасцю гук, калі ты пераключаешся, на ладах нельга пакінуць, каб ён у фоне працягваў працаваць. Добра, галасаванне ідзе. З галасаваннем, тыя, хто не ведаюць, як працуе галасаванне, у вас ёсць магчымасць вярнуць назад у спіс гульню, якая толькі што была выкінута. У нашым выпадку гэта Tabletop Simulator. Канешне, прасцей вам проста ўзяць ды прагаласаваць за гэтую гульню і закінуць ёй пунктаў, тыпу лагічна, так? Але калі гэта самае, там ёсць яшчэ опцыя прыбраць са спісу, то бок пацвердзіць гэтае выдаленне. Вось толькі калі будзе больш жаданне вярнуць у спіс, чым прыбраць са спісу, толькі тады яна вернецца. І з-за таго, што гэта прызначана для разгружэння як бы спіса гэтага, ну то бок сам паказчык, што даўно за гульню не галасавалі, гэта проста апошняя магчымасць вярнуць, калі вы думалі, што о блин, яна не павінна вылеціць, і вы такі блин, дакладна яна ж. Альбо у нас можа быць такі варыянт яшчэ, што роўненька у момант, калі я вось спрабую гэта выкінуць, у нас можа дадасца ў гэты спіс яшчэ новая гульня, яна вось зараз будзе вылятаць нечакана. У нас такія выпадкі могуць быць, там у галасаванні гэта застаецца, але пакуль я бачу, што вядзе опцыя якраз такі прыбраць са спісу. Добренька. Працягваем далей. Аддзел бяспекі з'явіўся у нас офіс аховы. Это файна. Трэніроўка цехуноў, адстаўны дэтак, бла-бла-бла. Сакрэтны трэніровачны лагер навучаць яго быць разумнейшым, спрытнейшым і небяспечнейшым. 500 дзён, занадта доўга. Узмоцненая ахова. Цехуны будуць ахоўваць працаўнікоў ад збіцця, выкрадання і забойства 25% больш эфектыўна. Альбо ў выпадку, вось, божухна, у выпадку ўдала выкананага задання цехуны будуць зніжаць рызыку за раскрыцця сакрэту на 2 ўзроўні замест 1. Давайте узмоцненая ахова пакуль, таму што 30 дзён усяго, і гэта ўжо лепшая ахова будзе. Мы сёння рулецілі, толькі што літаральна парулецілі. Тэарэтычна, што не дае метаігорыю, потым папросіць перакінуць балы 100 з Шыгатарі, 100 з Rimworld, 100 з Biotic Factor. У сэнсе, ну то бок перакідванне пунктаў гэта выключна не аўтаматычная штука. Я бы яе для сябе зрабіў трохі больш зручнай, але я заўсёды сачу, куды і на што кідаецца і калі. Вось. Такая штука. Так што, ну, ён як бы тэарэтычна можа, ён можа запытаць мяне, я просто не зусім до конца разумею, ён перанясе 100 пунктаў Шыгатарі, з Rimworld, з Biotic Factor, і куды ён гэта перанясе. Ну, типу, глобальна тое, што ён перанясе на штосьці іншае, не такая вялікая праблема. Вось. Ну, глобальна. Просто гэта тэарэтычна спосаб падмяніць вылет гульні. Ну, перанесці на... Не, слухай, я ж перанашу заўсёды на гульню, якая ўжо ёсць у спісе. То бок, ну, па сутнасці ён можа просто, ну, там абраць. Там просто на ёй было 1500, так? І як бы, калі метаігорый пра яе забыўся і паўгады ўжо не галасаваў, дарэчы, калі вылятае гульня, кажуць яшчэ, ну, напісана, калі яна за яе галасавалі ў апошні раз, і за яе галасавалі за Tabletop Simulator 182 дні таму. Калі гэта паўгады назад было, то як бы не настолькі яна прям патрэбная, не настолькі актуальная, і тое, што яна вылятае, гэта, ў прынцыпе, нармальны як бы результат. Вось, таму што закінуць на яе 100 пунктаў ніколі не было праблемай. Вось, ну, то бок крыху, як бы, падняць яе. Я думаю, спіс гэты яшчэ, ну, будзе, можа быць, штосьці будзе дапрацоўвацца. Вось, зноў жа, я не жадаю аўтаматычных нейкіх там пераносаў, каб не пачалося снайперства праз пераносы пунктаў. Вось, а для сябе трэба зрабіць гэта больш аўтаматычна, таму што гэта займае, ну, гэта незручна, а я памылкі раблю.
Інвестуйце свої дайси разумна, згодны. Ну, па сутнасці так. Як бы вы можете справа ў тым, што нават калі вы не вельмі прасоўваеце гульню, закінуць 100 пунктаў раз у паўгады, закіньце 100 пунктаў, ну, закіньце 100 дайсаў на гульню, якая вашая, хаця бы раз у паўгады, і няхай яна пакрысе сабе выйгравае рулетку. Просто калі вы забыліся на яе і ўжо не памятаеце, калі што каманда маё ёсць, майн, маё, мае, маі, там і на лацінцы ёсць, карацей, вы можете пабачыць, на што у вас закінута, і вы можете спакойна паглядзець, на што вас, ну, на што вы закідывалі і колькі. Яна паказвае, каманда гэта выключна вашай гульні і, ну, гульні, на якія вы закідывалі і колькі вы на іх закідывалі. То бок мая, ну, вось мая, там няма такога опцыі. Вось. Дзівуе, чаму Нокс дагэтуль 55 тысяч. У сэнсе. Чаму ўсё яшчэ? Ён зноў выйграў адзін раз, ён зноў набраў 55 тысяч, і ён зараз, ну, яго перабівалі 2 разы, по-мойму. Ну, то бок іншымі. Яго яе, не, скланенні ўжо пачаліся там. Вось, то бок яна, па сутнасці, яе проста перабівалі іншымі гульнямі наверх. Вось і ўсё. На Нокс адпраўляецца яшчэ 500, дзякуй вялікі. Мы атрымалі нечаканы ліст ад будаўнічай кампаніі Лухта Constructions. У ім указана, што папярэднія ўладальнікі заключылі з ёй дагавор, паводле умоў якога мы павінны патраціць 500 тысяч даляраў на яе паслугі. Да канца дзеяння пагаднення стаўся роўна год. Калі адмовімся або не ўкладзёмся ў тэрмін, пагражаць пайсці ў суд. Да ліста прыкладаецца копія дагавора. Сапраўдны ён ці не, сказаць цяжка. Ну, мне падаецца, Лухта Constructions нас падманвае. Нічога не ведаем, мы не павінны нічога ім патраціць, гэта скам нейкі. Нахрен ідуць. У нас там зараз гэта самае, там да нас пададуць, але ўжо будзем разбірацца ў працэсе. Аддзел тэхнічнага забеспячэння. Лосіна, Лухта Constructions, там нейкі скам увогуле будуюць. Офіс аховы ёсць. Падрыхтоўка да суду. У нас жа няма ніякай абароны нармальнай, так? Лухта Constructions супраць 20th Century Cat. І у мяне няма ўплыву, каб падвысіць імавернасць, так? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, выплаціць 500. Ай-яй-яй, і няма ніякай абароны. Ай-яй-яй-яй. Ні ўплыву, нічога, карацей, каб здам, мне падаецца. Вось цікава, у галоўным меню яна нейкая класная музычка была. Зараз быццам бы ціха наадварот. Ну што, Крамбамбуля, як сцэнар атрымаўся? Ну такі сабе, Крамбамбуля ў прынцыпе неблагая. Не шик, канешне. Так, удалыя спалучэнні тэгаў проста. Вау. Вы паглядзіце на гэтае супадзенне. Адправім пра прадакшн ці не? Давайте, нам трэба лупіць хаця бы слабыя фільмы. Нам патрэбны грошы. Досыта будуць набірацца. Аператор Томас Моррисон. Ты пойдзеш. Павільён нумар 1. Отправлять туды, усе по павільёнах, мы не будем гэта на натуры здымаць. Там танней будзе. Павелічаная здымачная група, больш масоўкі, все нормально. Продюсер у нас есть толькі вольны Рой Спенсер, вось няхай ён і займаецца. Янка Колос у нас будзе рэжысёрам. Акіяну Рыўс зноў у нас. А хто у нас на галоўной ролі? Там мужчынская роля патрэбна, так?
Так. Давайте Кіану Рівз нехай відправляється. Дамо у бяде Вінні Кірстенсен. Забойца буде... Па-па-па-па-пам. Тут у нас триллеры розное. Серийный забойца. А если у нас забойца нейкие? Давайте вось гэтага ўсё ж таки. Люциуса Катовича отправим. Нормально, 200 тысяч. 200 тысяч. Выплачиваем. Я думаю, заробим на гэтым штосьці. Ну все, падрыхтоўка до суда скончылася. Проиграли мы, так? Воу, чат! Мы... мы невинные Лухта Constructions 500 тысяч долларов, и у нас была вельми низкая, ну там 20% вероятность, что мы бы прошли. Мы выиграли справу. Здарыўся скандал. Падчас размовы з кандуктарам было кабачок даведаўся, што цягніком, на якім ён едзе з Чикаго ў Лос-Анджелес, кіруе жанчына. Актор заявіў, што бабам не месца за рулём і пацягнуў за трос экстраннага тармажэння. З-за рэзкага спынення цягніка 13 чалавек трапілі ў бальніцу з пераломамі. Долбаю. Просто... Вы чулі пра блуклівага Малкольма? Я зараз адразу скажу, просто мы збяром яго. Ён робіць, як ён сцэнар... Не, пачакайце, гэта не іншае. Гэты хлопец, які ўжо 4-й год абівае парогі ўсіх кінастудый са сцэнарыем пад пахай. Паводзіць сябе дзіўна, то надта шумна і нават агрэсіўна, то раптам сціхае, сумна сядзець курыць на ўзбочыне. Прысылаць сцэнарый на разгляд ці хоць бы расказаць сінопсіс, ён адмаўляецца, баіцца, што ягоную ідэю скрадуць. Загодны толькі прадаць яго за $1000 гатоўкай і толькі з перадаплатай. Сённяшняй раніцай ён літаральна наляцеў на мой аўтамабіль, калі я прыехаў на працу. Я нават назву сцэнарыя на туторыяльным аркушы паспеў прачытаць «Трухлявыя лёсы». Вось памятаю, карацей, трэба даваць яму грошы, там сцэнар бамбічны проста. Я магу дазволіць сабе пра прадакшн гэтага фільма? У мяне няма вольнага гэта самае, ну, вольнага чэла. Давайте не, пакуль пра прадакшн гэтых «Трухлявых лёсаў» не пачынаем. Бяром абавязкова, там просто шыкоўны сцэнар. Просто у нас крамбамбуля зараз у працэсе і ўсё. Я як бы нічога не зраблю з гэтым. Так, 105 чалавек памерлі ад атручання алкаголем. Сярод загінутых вядомы актор Карнеліус Бертон. Журналісты вінавацяць у здарэнні кіраўніцтва завода Боксляр, на якім для барацьбы з крадзяжом растваральнікаў пачалі падмешваць атруту ў тэхнічны спірт. Расследавальнікі з газеты The Bolt лічаць, што атручаны спірт нейкім чынам трапіў у падпольныя бары, у тым ліку ў Лос-Анджелесе. Рэжысёр Гамер Фішер пракаментаваў трагедыю журналу Fun Times. У смерці майго сябра і калегі вінаваты ідыёты кангрэсмены, што прагаласавалі за сухі закон. Хочацца пачуць, што яны скажуць, калі нешта падобнае здарыцца з іхнімі дзецьмі. Добра. Ну, нормальный сценар таки атрымаўся. Палепшылася трошки. Давайте лупить, короче. Крамбамбуля пойдзе на здымкі. Тихуна дададзім туды. Ёсць. Трухлявы лёс трошки... О, пачакайце-ка. Толькі паміж мной і д'яблам. Вось оно. Постпрадакшн, і ў выніку фільм нам абышоўся 294 тысячы. Якасць яго упала, але гэта не канец сусвету. Грошыкаў мы на ім заробім яшчэ. Постер. Так, паміж мной і д'яблам. Гэта у нас там трылерна-дэтэктыўнае. Вось давайте вось такое. Я там нават не глядзеў, гэта, по-моему, стандартны сцэнар нейкі, які гатовы. Мне шчыра трошки пофіг на яго якасць. Так. Блин, ён там... Мы неудала неяк у фільму трапляем. Мы экшн зараз перад 13 лютага карацей зробім. Блин, ну мы ж не паспеем яшчэ надрукаваць копіі, правильно?
это ж немагчыма, ну прям. Блин, там наперадзе будзе. Давайте вось у гэты слот, калі канкурэнцыі няма, таму што ён і так не дрэнна прадасца, так. Просто мінімальную яму. Там прыгодніцкая нейкая штука будзе, і ржавы горн будзе ў гэты момант. Так. Ну давайте, можа, вось так паспеем роўна перад ім. Хаця з іншага боку усе пайдуць у кінотэатры на гэтыя самыя, і наш ніхто глядзець не будзе. Давайте вось так. Можно просто выйсці адсюль. Думаеш пакінуць на потым? Тыпу, фільм гатовы, просто мы ў пракат яго кінем пазней. Я просто хацеў бы ўжо зарабляць на ім. Ён тыпу хрень, ну, сам па сабе фільм. Ён у любым выпадку хрень. Хаця з іншага боку 4, 2 і 3, в прынцыпе, не... На потым, добра, на потым пакінем, трошкі пазней яго выкладзем. Няхай застаецца, пракат у нас не распланаваны. Не, пакуль вы далёка, пакуль вы прям далёка ад пасхалачкі. Так, трухлявыя лёсы. Я магу, аператар у нас з'явіўся. Не, аператар адзін заняты, круты аператар заняты. Просто на трухлявыя лёсы патрэбна самых лепшых ужо закидывать тут. Без варыянтаў. А ён будзе заняты яшчэ 72 дні. Блин. Просто трухлявыя лёсы прям прадзяўбаць нельга сцэнара. Нормалёвы рейтинг, галоўна ў свята бомбануць. Ну добра. Узмоцненая ахова. Ціхоны будуць ахоўваць працаўнікоў ад збіцця, выкрадання і забойства на 25% больш эфектыўна. Добра. Больш досведу. О, блин, пайшло. По 500. Офіс нападаў. Давайте офіс нападаў няхай будзе. Просто няхай будзе. Там разберемся. Отдел проката, офис промоций пабудаваны. У нас офіс промоцыі яшчэ не быў пабудаваны. Куды б я паехаў з гэтым? Добра, што адклалі яго. Ён бы ні халер не зрабіў тады. Хто пяты на хвасце? Гэта, магчыма, увесь спіс зараз. Хутчэй за ўсё пятага няма. Вось і ўсё. Типу, City Skylines 2 гэта зараз апошняе, што ёсць. Гэта самае апошняе. Таму, я кажу, хвост не такі прям гіганцкі. У нас пакрыху гэты спіс як бы дапаўняецца, але ён можа ў любы момант павялічыцца, просто ён даволі дынамічны. Калі мы нават скончым гэтыя 5, ну там 4, то ў любы момант можа туды дадасца яшчэ адна. Так, рызыка раскрыцця не змянілася. Добра. Итоги финансового году. Суммарный прибыток 4 миллионы 500, 450, выдаток 6 миллионов 100, что логично при нашей колькости побудов, прибыток минус 1 миллион, 1,5 миллиона мы сгубили, по сутности. У нас в годе у минус мы идем. Что месячные расходы 185 тысяч. Ну вот, там что месяц, по сутности, ідзе, вось гэта, нам потрібно викладати фільми і викладати. Мы самая неприбытковая студа, але знову ж ми потратилися на будівництво усього. Зато і наш фільм круто продався. Прям вельмі круто. І критики добре оцінили. Усё прям цудоўна, але гэта будзе апошні фільм, які быў добры. Досвід за топы. До речі, на конт хвоста гэтага давайте я погляджу, што як ён там выглядае. Так. Па-па-пам. Зараз я хутенька. Команда паўтор. Мені цікава, ну, ход думок. Вячеславич, мені цікаво просто, ну, реально. Тому що час з часу я бачу цікаві команди, і мені цікаво, куди вони йдуть. Ну, типу, я розумію, що ви пасхалочку читаєте, шукаєте, але може бути з гэтага так само що-небудь отримається з того, що ви напрамок, який думаєте. Я зараз хутенько погляджу, що у нас там. Я хотів би поглядеть. Реально у нас ось 31, ось так, паўгады. У мене зараз штука, яка шукає. Як вона виглядає на виліт у нас? Я щось неправильно роблю у своєму пошукі? Я лишній місяць додав, так?
Будзе проста яшчэ адна некаторыя гульні, якія будуць дадавацца хутка. Вось гэты спіс на выкід. Ну, як хутка. Так, у нас ёсць 3 гульні, якія хутка могуць з'явіцца ў спісе. Там, калі я не памыляюся, калі я неправільна запад зрабіў, то дзесьці праз тыдзень у нас будзе яшчэ, напрыклад, праз 10 дзён нават. Будзе яшчэ 3 гульні вось у гэтым спісе на вылет, напрыклад, дадасца. Вось, так што там ёсць, як бы, яны будзе гэты спіс на вылет, ён, карацей, прям дынамічны. За ім патрэбна паназіраць яшчэ, як ён сябе будзе паводзіць. Але, на мой погляд, мы будзем вось старыя гульні выкідваць, але ён поўнасцю ніколі не скончыцца, таму што яны будуць дадавацца і вылетаць, ну, то бок, яно... Так, можа быць, праз паўгады рэзультат рэальны мы пабачым толькі. Таго, як гэты спіс працуе. Ну і зноў жа, калі я думаю, калі гэта стане там рэальна ў гэтым спісе пару тыдняў нічога не будзе, то я просто спакойна возьму планку ў паўгады. Ну, не паўгады, а ў 4 месяцы. Я думаю, 4 месяцы яна самая такая, типу, кампрамісная. Хаця розная бывае. Ну, зноў жа, калі не будзе чаго трапляць. Сакрэт. Во! Я чыўка нават сабе атрымаў. Мы скралі грошы сям'і Дюваля. Знік сакрэт поўнасцю. Ачмурэнна просто. Ніхто не раскрыў тое, што мы іх забралі сабе. Энн Роуз вельмі незадаволеная ў нас, а яна ў нас дырэктар па сувязях з грамадскасцю. Тут і трошкі стыль пацёк. Апошні час Style Gold. Вінні Крыстенсен пастаянна дае інтэрв'ю. Бяда ў тым, што ў яе язык без касцей. Так, у нядаўняй прамове з журналістам Exquisite Cinematic яна сказала, што з масоўкай на нашай студыі абыходзіцца як з быдлам на ферме. Можа, зробім так, каб яна больш не давала інтэрв'ю? Так. Попросім галоўных рэдактараў буйнейшых газет часопісаў унесці яе ў чорны спіс пад сваім уплывам. Так. Другой варыянт. Папрашу яе больш не даваць інтэрв'ю, стаўлю да студыі ў Вінні Кірстенсен. Гэта... ну гэта нашая. Тыпу... Зорачка. Хто мы такі, каб ёй нешта забараняць. Давайте вось гэта. Папросім галоўных, каб яе ў чорны спіс дадалі. Пад нашым уплывам. Вось он, тэхнічнае забеспячэнне. Новыя тэхналогіі выявы і гуку. Вось гэту штуку я цудоўна. Няма толькі якую тэхналогію нам набыць, каб карыстацца. То бок у нашым доступе няма, ну так, ні новага гуку, ні новых выяў, так што спадзяемся, што яшчэ з'явіцца што-небудзь. А можна якасць увогуле падвысіць? Я не памятаю, як якасць асяроддзя падвышаць. Типу, каб студія просто прыгажэй была. Аддзел інфраструктуры і абслугоўвання, так? Дзе ён? Вось тыя. Камунальныя расходы, так, электрастанцыі, выдаткі за месяц, разумею. Вось, сярэдні ўзровень дабрабыту, так, это у нас студыя так сабе просто. Я б хацеў просто, каб студыя выглядала палепей. Ёсць. Новы сцэнарый. Усе яго паражэнні. Гэта мы просто паспыталі напісаць сцэнар, просто каб напісаўся сцэнар. Ну, такі сабе ён. Прям такі сабе. Адкладаем яго, не будзем мы яго рабіць. Офіс аховы. Во, з'явілася. Што гэта? Змоцненая ахова, добра. Эдді Барнет, кіраўнік аддзела бяспекі. Не забывайце, што некаторыя нашы канкурэнты не абмяжоўваюць сябе ніякімі маральнымі рамкамі. Толькі задзяваешся, і вось ужо нашага галоўнага талента трымаюць пад прыцэлам у падваротні. Зазірніце ў аддзел бяспекі. Цяпер мы можам прадстаўляць да нашых працаўнікоў ахову. У нас зорка ёсць вось гэтая. Можа, да яе назначыць каго. Аддзел інфраструктуры і абслугоўвання. Паскарэнне за... Так. Давайте вось гэта агульнае паскарэнне, тыпу, паляпшэнне паскараюцца бясплатна на 1%. Паскарэнне прывязана да аддзела і не залежыць ад кіраўніка. З іншага боку... Ну, давайте няхай за грошы. У яго будзе 10%, каб можна было паскараць. Вось так зробім. Ёсць тэма. Фільм «Хросны дранік». Змаганне паміж двума мафіёзнымі сем'ямі, якія вырабляюць гушчонку рагачэцці і глыбакецці.
Але на іх зямлі з'яўляецца іншаземец, які спрабуе прадаць бадзяжны крахмал. Мне падабаецца. Мне падабаецца. Трэба, мне толькі тегаў на гэта не хопіць, каб так зрабіць. Юрыдычная абарона сярэдняга ўзроўню. Цудоўна. Я бы яшчэ і высокага ўзроўню адразу пайшоў. Так, скасаванне кантрактаў з паловай адступных. Давайте вось гэту... А, блин, гэта 846 дзён. Занадта доўга, занадта доўга. Блин, а ўсё занадта доўга. Давайте сярэднюю ахову. Не, ён там па 800 дзён. Это павінна Бенгер, дык глядзі, калі сцэнарыст хрень, то ён і хрень і напіша. Давайте яшчэ сцэнарый, які ляснем. Просто па ідэях будзем лупіць. Так, у нас заняты зараз. Блин, да што ж такое? Новае выданне пачало пісаць пра кіно Sword of Christ. Светач слова Божага ў смярдзючай цемрадзе амерыканскага грэхападзення. Цудоўна. Апошні дранік на дзікім захадзе. Воу, у нас ёсць круты сцэнар. Это круты сцэнар. Апошні дранік на дзікім захадзе карацей заходзіць. Міхась Бэй напісаў вельмі неблагі сцэнар. Так, аператор. Блин, я не могу яго ў прадпрадакшн адправіць пакуль. У мяне ён просто будзе вісець у прадпрадакшне. Так, трэба нашым накідаць сцэнарыстам ідэй. Трылеры. Хтосьці, каб напісаў трылер. А няма, ёсць толькі гістарычная. Так, драма, мелодрама, блин, хрэнейкая. А давайте тады усе яны, бо няхай займаюцца пошукам тегаў. У мяне зараз ёсць. У мяне ва ўсіх ёсць сцэнары, там 2 сцэнары, якія чакаюць, няхай яны займаюцца даследаваннем новых просто. У меня просто ўсё упіраецца, вось літаральна зараз ўсё упіраецца у выпуск Рамбамбулі, таму што у мяне 2 неблагіх сцэнара. Я, дарэчы, больш танны магу адправіць. Давайте вось гэты больш танны. Апошні дранік на дзікім захадзе больш танна будзе выпушчаны. У другім павільёне будзе здымацца. Так, полностью павільённыя здымкі, зноў жа, яны танней просто абыходзяцца і менш часу займаюць. Так, тэхналогіі у нас аднолькавыя ўсё. Прадюсера, блин, вольнага прадюсера няма. І прадюсер вось у нас заняты тым, што у нас у пракат фільме выйшаў. Блин, так ладно, наш фільм не ў пракаце. Чат. Sci-fi трэба. З 1920 по 1960 тэма космосу была ў топе. Не, слухай, я скажу, асноўны бум, ён працягваўся тыпу з... Не, пачакай, ты неяк пра перыяд трошкі гэта... Космас просто ў тэме, а чмурыць як у тэме быў якраз такі ў пасляваенны перыяд. У крыху даваенны і ў асноўным пасляваенны перыяд. Хотя не, ну так, 60-е прям самое такое прям лупилось, просто гигантская колькость сайфая. Узяць кіраўніка НАСА Вернера фон Брауна. Ну зразумеў. Зразумеў. Так, пракат у наших... Давайте абяром вось тут вось на гэты перыяд і будзем у наших кінотэатрах выпускаць, таму што я не разлічваю, што гэта будзе штосьці гэткае. Так, это што у нас? Дзень памяці, вось. Прыгоды і экшн. Я не ведаю, што гэта, тыпу, Дзень памяці гэта ідэальны фільм, канешне. Дзень незалежнасці. Ладно, добра. У наших кінотэатрах будзем круціць. Таму што нахрен нам у чужыя выкладаць кіно, якое хутчэй за ўсё так сабе будзе прадавацца. Мы просто іншы слот возьмем. Шесть тыдняў. Друк фільмакопій, ну нормально, мы можем дазволіць сабе друк фільмакопій, там без розніцы, яна настолькі далёка, я запланаваў яго, што пофіг. Так, запланаваная дата старту рэклама ўжо мінула. Вы можете абраць новую дату прэм'еры і захаваць усе налады рэлізу, наладзіць все нанова. Наладзіць нанова. Реклама. 25. О, тут. Окей. Давайте вось так, реклама. Яна...
Ага, о, дзякуй табе, гульня, што ты зараз падказваеш. Блін. Можна перасунуць трошки тэрмін? Вось оно як працуе. Вось так вось. Я прям магу бачыць те самае. Добра, цудоўна. Гэта ў нас экшен і прыгоды. Гэта для хлопчыкаў і мужчын. Ось такая будзе ў нас праграма. І ўсё. Добра. А той прадюсер будзе заняты, пакуль поўнасцю не скончыцца. О, божухна. То бок ён пакуль рыхтуе, 62 дні ён будзе рыхтаваць яго да пракату, і пакуль не выпусціцца. Мне прадюсер патрэбны. Мне прадюсера не хапае. Давайте наймем. Мне рэальна проста прям наняць. Прадюсеры. На базу працаўнікоў ідзем. Прадюсеры. Просто я так не буду нармальна ратацыю рабіць. Мне патрэбна як мага больш танныя, вольныя. Ладно, вот з гэтага пачнем. 7,3, 7,3. Блин, дорого яна абыходзіцца-то. Дачка мэра. Блин, дакладна, я забыўся пра дачку мэра, абсалютна чат. Во, ось гэтай чел 7 і каштую 2 разы танней, чым вось гэтая чела. Давайте яго возьмем. Возьму яго на 3 гады. Прапанову медыцынская страхоўка давайте. І я тады зніжу трошки аплату яму. Усё. Мне цікава, колькі там з дачкой мэра-то засталося часу, мне падаецца, я не паспяваю. Ну мне было 2 гады, нормально, добра. Вось, з'явіўся прадюсер. У мяне ёсць рэжысёр. Апошні дранік на дзікім захадзе. Шукальнік узнагароды, хто у нас пойдзе. Блин, у нас няма актора мужчынскай ролі, які бы замяняў Акіану Рыўза. Давайте шукаць яшчэ актора сабе. Так, вольныя акторы. У нас ёсць даволі танны чел, які улюбёнец публікі, так? Альбо вось гэтыя. Томас Рэй. Давайте яго на одно кіно наймем. Давайте яго на фільм. Літаральна просто вось. Ты ідзеш на фільм один. 35 тысяч мы табе вінныя, і ўсё, і нормально. Прапанову, медыцынская страхоўка яму пойдзе ў гэта самае, і я зніжу платы. 31 тысяча. Цудоўна. Отправляется. Так, шукальник. Вось. Вось ты будешь у нас фатальная жанчына. У нас будет богема. Лидия Глоуб нахрен иди со своими навыками. Не, почекайте-ка. Мне ж потребно аніякую выкласти. Где она там? Венди Карпентер. Вось. Томас Рэй, пробачьте, я все-таки актор анимал, якая по команде читает текст перед камерой. Любому актору потребуется творчая подпитка от профессиональных партнеров на пляцовце. Не буду здыматься з Венди Вейр, чьей бы дочкой яна не была. Так. Что робим? Нам просто няма куды яе пихнуть, і іншыя сцэнары не падыдуць. Давайте будем дамаўляцца. Гадзіннікаў я не набыў. Гадзіннікі патрэбна набываць. Блин, ну ладно, яго контракт у выніку 2 разы даражэй стаў. Яшчэ 30 тысяч сышло на гэта. Ладно, 30 тысяч нам будзе каштаваць гэтае сяброўства з мэрам. Написать сценар под Венди. Хотя, ну, я уже домовился, уже поздно. Ну, типу, хотя ты маешь рацию, варто было так зробить. Ну, уже поздно. Накосячил.
А, напісаць сцэнар. Я бы яго пачаў пісаць значна пазней. Мне ж там няма зараз, у меня сцэнарысты ўсе занятыя. Яны там тэгі шукаюць. Усё, 7 тегаў можу упихнуць. Я бы піхнуў яшчэ адзін вось. А, гэта ўжо 300 дзён. Гэта ўжо побольш. Тут ужо трэба абіраць. Даследаванне тегаў на 15% хутчэй. Даследаванне новых тегаў па катэгорыях. Сіквелы. Занадта доўга. Дадатковы досвед. Вось дадатковы досвед дакладна пойдзе зараз. Есть тема sci-fi триллера Якуб Колос. Над Нью-Йорком павісае велічэзны колос у форме куба. І ён спрабуе і ўсе спрабуюць разглядаць таямніцу. А як колос можа быць у форме куба? Гэта тыпу майнкрафтавы такі тыпу куб з тэкстуркай колоса? Гэта як выглядае? Будзе маленькая зорачка, так? Так. Нікчэмныя акторы тады былі. Не то, што зараз. Спраўна граюць сваю ролю ў пустым пакоі з зялёнымі сценамі. Ну. Это старажытны жарт часоў ВК. Ладно, добра. Просто мне ўсё роўна цікава, як гэта выглядае. Сцэнарысты гэта вельмі каштоўны рэсурс, сцэнароў заўсёды не хапае. Ну так. Ну зараз яны паляпшэнні, я спадзяюся на 3 новых тэга, і я можа нешта з гэтага выкіну, новенькае нешта скручу. Канструктары сцэнароў. Хай, містер Шомпі, хай. Будзе камедыйны элемент на фэме фатале. Зробім выгляд, што гэта дэканструкцыя вобраза. Разумееш, справа, дэканструкцыя жанра і вобраза працуе тады, калі ёсць устойлівае ўжо ўяўленне аб тым, як ён павінен выглядаць. Ты не можаш дэканструіраваць тое, што да чаго публіка яшчэ не прызвычаілася. Вось такая праблема. А тут ўсё новенькае. Так, ціхун у нас ёсць вольны, давайте. Пачынаюць здымкі. I agree, Mr. Shumpi. Music is amazing. Кто-нибудь расскажите про... расскажите гэта сучаснаму Голливуду. Не, заўсёды было вось гэтай хрень. Насамрэч сцэнарыстаў, ну, не шанавалі ніяк. Так, о, крамбамбулі у нас нешта спынілася. Толькі пачалі... ну вось мы амаль знялі, і нешта пайшло не так на крамбамбуле. А Кіану Рыўз не прыслухоўваецца да парад рэжысёра і ўспрымае любую крытыку ў штыкі. Штыхі. Пастаянныя сваркі нервуюць групу і тармозяць здымкі. Сябар бутлегер патрэбны. Можна... Так... Блин, трэба дамаўляцца з ім. Ён вельмі затратны будзе чэл, карацей, я памятаю гэта. Ну, занадта, карацей, пры нагадваць яму. Трэба набыць сабе гадзіннікаў гэта. Я забываюся ўсё. Так. Дзе у нас падарункі набываюцца? Хто памятае? Аддзел бяспекі, прамоцыі, пракату, постпрадакшн, забеспячэнне. Вось, падарункі. Гадзіннічкаў набыць. Давайте десяток набудем. Нехай доставляют. Потом будем користаться. Крабамбуля готова. Цудоўна. Цудоўна. Ёсць. Выдаткавана. Упала. Нічога, нічога. Гэта нормально. Гэта ўсё ў парадку. Не ўсім спадабаецца гэты фільм, ён не для ўсіх. Занадта складана, публіка просто недосведчаная дастаткова. Так. Кіану Рыўз у нас трапіў да ліміта сваіх здольнасцяў. Гэта 6 зорак, гэта яго максимум. Няхай там і застаецца. How's the weather in Belarus? I'm currently not in Belarus. I'm in Warsaw and the weather is, well, okay. Так, наш монтажер Эмма Берри цягне ўсю студыю просто. Аддаем на праявку плёнкі.
Запіс музыкі сярэдні ідзе. Мгм. Файненько, файненько. Джонни Пейн, финансовый директор. Здається, проспів час повисить мені зарплату. Я бы хотел яго замяніць на кого-нибудь яшчэ. Блин, не халера ён прапануе падвышэнне зарплаты? Не. Блин, настрою яго просто уляцеў нахрен. А дзе я магу там наняць сабе гэта? Монтажоры, кампазітары, ціхуны, кіраўнікі вось. А у меня выбору и нема, так? А где? Я ж не могу просто так нанять. Разорылись, насамрэч ідзе да гэтага. У нас яшчэ засталося 9 мільёнаў, але я не здзіўлюся, калі мы разарымся. Вось, у нас у працэсе зараз ідзе толькі паміж мной і Д'яблам, яна пойдзе хутка ў пракат. Там зараз друк адбываецца. І Крамбамбуля у нас зараз у постпрадакшане. Трухлявыя лёсы я пакуль рэальна трымаю вось тут, таму што мне патрэбна 23 дні. Калі пройдзе гэтыя 23 дні, я змагу адправіць трухлявыя лёсы з лепшым сваім чэлам, там прадюсарам. Змагу адправіць у выніку ў прадакшн. Вітаю, Вулчара, вітаначкі. Я ўжо казаў сёння, але добрая нагода нагадаць. Выйшла новая версія перакладу Disco Elysium. У нас папаўненне, вялікае папаўненне ў камандзе нашага перакладу, і ў выніку мы працоўваемся вельмі хуценька. У нас літаральна 2 тыдні назад выходзіла адна версія, і зараз яшчэ новая версія выйшла 0.3.1, якая дадала адразу 9 новых дыялогаў, і пры гэтым насамрэч ужо гатовы там 2 альбо 3 дыялогі яшчэ наверх, просто яны не паспелі крыху ў гэтую версію, так што у нас прям хуткасць каманды прям вырастае. Вельмі ўдзячныя ўсім далучыўшымся новым членам каманды. Так. Аватарка ў колерах польскага сцяга, ці не паляк часам? Ён часам, пра каго гаворка? Глядзіць трэц. Навошта мне зараз глядзіць трэц? Шрифты пафіксілі? Не, на жаль, шрифт конкретно ў той, ну, у меню, дзе абіраецца, на жаль, не пафікшаны. Я думаю, я вылучу 10, у нас ось будзе серія, марафон наш скончыцца, і я вылучу 10, 2-3 стрымы, я буду сядзець далей калупаць з гэтымі шрифтамі, таму што яны патрабуюць шмат часу, і я не магу знайсці сабе дадатковыя 9 гадзін нейкія, каб, ну, пракалупаць гэта, так што мы будзем гэта рабіць на стрымах. Вось. На маё пытанне. Ага, добра. Можа потым пагляджу. Зараз ўсё ж такі падчас стрыма на такое. Ця ладно, давай зараз гляну хуценька. Пу-пу-пу-пу-пум. Гэта пытанне пра... ўсё, я зразумеў. Ну так, гэта літаральна майнкрафтаўскі куб з тэкстурай коласа. Добра, вяртаемся. Потым будзе незразумела. Ну, зараз зразумела. Чуў нядаўна меркаванне, гэта у нас да нас Пітер Ламберт, начальнік паліцыі Лос-Анджелеса, прыйшоў. Чуў нядаўна меркаванне, што наша кіно паводле ўзроўню набліжаецца да еўрапейскага. Яшчэ пару-тройку гадоў таму я б пасмяўся з гэтага, але сёння, напэўна, пагаджуся. Дакладнасць характару, глыбіня канфліктаў, увага да дэталей, нават такі заўзяты кіналюб, як я, мушу прызнаць, што прагрэс відавочны. Не сумняваюся, што вы асабіста ўнеслі ў гэта сваю лепту. І там дзіўна бачыць, што паліцэйскіх у фільмах дагэтуль паказваюць як прыдуркаў і няўклюд. Ну колькі можна тыражаваць гэты састарэлы штамп? Паверце, у сапраўднасці паліцыі калектыў дужых мужчын і добрых сяброў мы заўсёды гатовы падставіць плячо бездапаможным і захіліць грудзьмі на пакрыўджаных. Сапраўднае братэрства. Мы тут як мушкецёры.
Мабуть, прыспеў час зняць фільм, у якім вы пакажаце, як паліцыя рызыкуе сабой дзеля амерыканцаў. Няхай усе ведаюць, якія мы ёсць насамрэч. А я ў даўгу не застануся. Быць сябрам начальніка паліцыі выдатная падмога ў любым бізнесе. Зробім фільм. Абяцаць добры фільм я яму не магу, таму што нашая студыя не робіць фільмаў добрых. Просто не можа. Што за гачамучы? Дык вось канкрэтна у іх там сапраўднае братэрства адбываецца, гачамучаўскае. Сапраўднае братэрства. Новая тэхналогія з'явілася, Hespro. Я жадаю набыць гэту тэхналогію адразу, просто набываем сабе. Пятька. У нас зараз якасць, практычнасць, эканамічнасць. Эканамічнасць такая сабе, але якасць расце. Нам патрэбна такое. Так, вось она ёсць. Тэрмін здымак павінен перавысіць 100 дзён. Выканаць умову, каб займець палепшаную версію тэхналогіі. Ага. Тэрмін здымак павінен перавысіць 100 дзён і зняць 5 фільмаў з тэхналогіяй выявы Hespro. Удобна. Так, добра. Пакуль гэта ўсё там планаванне ідзе, трухлявы лёсы ўсё яшчэ не выпускаем. 9 дзён пройдзе, і толькі тады пойдуць у нас трухлявыя лёсы ў прадакшн. Так. Рамбамбуля нам дарагаватая выйшла. Палепшылася якасць? Ну вы паглядзіце, нават трошкі падрасла. Ну, расце родненькая. Ну, цудоўна. Кайфы. Крамбамбуля. Вось гэта давайте справа. Шалёная там камбінацыя нейкая. Так, гэта у нас трылер. Я вось не ведаю, куды нам трылера запихнуць так зараз. Гэта трылер, прыгоды, экшен. Можа запихнуць, блин. Я не неяк. Можна, калі ласка. Трошки дзіўна меню працуе, таму што яно ўніз вось такой злазіць, і я не магу уверх залезці. Я просто прям захрасаю гэта меню. Давайте на 4-е, няхай будзе кінчык. Вось такое. Ось сюды ў гэты слот. То бок я магу вось зараз мне нармальна можна кантраляваць, а там была хрэнейкая. Так. Зноў жа ў нашыя жа кінотэатры адправім. Хаця мы там, хутчэй за ўсё, будзем пару тыдняў. Там мы хутчэй працягнем. Не, нормально, мне падаецца... Чакайце-ка, чаму ён у гэты слот адпраўляецца? Я ж яго ставіў на гэты самы, на дзень памяці, амаль. Хаця, ладно, можа і не. Крайнейкая. Друк фільмакопіі, 6 тыдняў. Цудоўна. Вось там няхай друкуецца, і ўсё ў нашых кінотэатрах будзе танней. Так, рекламу расцягнем. Ну, реклама, едь сюды. Давайте вось так зробім. Вось такая реклама будзе. У нас, па сутнасці, для хлопчыкаў і мужчын, гэта наша аўдыторыя, мы будзем туды лупіць просто без конца. І гэта у нас пакуль аплачаная реклама, таму там можна і наколькі заўгодна доўгай было б рабіць, мне падаецца. Так, толькі паміж мной і Д'яблам амаль выйшла на экраны. Да рэлізу 1 дзень застаўся. Ёсць. Мне пофиг на яго слоган, таму што фільм не мой. Ён там аўтаматычная ідэя была. Першы фільмец нашай студыі, які зняты нашай студыі, віншую. 1 зорка, 1 зорка. 2 зоркі, вау! Вы паглядзіце, 2 зоркі. Якасць фільма. Нам патрэбна запускаць хоць якія трышакі у прадакшн. Во, аператора вырос досвід. Ну, вось цудоўненька, крыху ўсе вучыцца.
Я спадзяюся, ён акупіцца хаця бы акупіцца. Хацелася б, каб ён зарабіў 300 і яшчэ наверх 300. Ну тыпу, каб ён у сэнсе акупіўся 2 разы у ідэале. Але шансы на гэта, конечно, такія. На кинотеатрах сэкономім. Добренько. У нас готово. У нас есть оператор. 4, так. Павільён 1 готовы. Ёсць. Усё здымаем унутры. Якасць усё роўна мы не падвысім аніяк. О, люцик на фоне. Пайшла трагедыя. Фарматы тэхналогія. Вось гэтая новая тэхналогія. Няхай ёсць. Дадатковыя групы. Гэта будзе круты вельмі сцэнар. Нам нельга яго моцна запароць. Добрый фільм, прыбытковы фільм. Не ўмеем мы рабіць добрыя фільмы. Так, прадюсер. У нас зноў... Пачакайце, а чаму ён і ўсё яшчэ? Арганізацыі пракату ён заняты. Я думаў, ён вызваліцца. Нам патрэбны яшчэ адзін прадюсер. Просто не хапае іх літаральна. Нам патрэбна на адзін раз у ідэале круты прадюсер. Давайте Крейг Гриффін на яго наймем. На адзін фільм. Альбо, можа быць, яго наняць, он, у прынцыпе, неблагія. Давайте наймем яго на час. На 3 гады, вось, нормально, ён нам даволі файны чел, карацей. Давайте так, на 3 гады будзе з намі працаваць. Просто з такім, нам патрэбны поток фільмаў, і у нас прадюсераў будзе не хапаць. Калі прадюсер будзе кожны сядзець сабе адзін фільм ад пачатку да канца насіцца, то гэта кабзда просто нейкая. Прадюсеры вісяць на фільмах, якія мы не пусцілі ў пракат. Так ну, яны вісяць нават у пракаце. Тыпу, я зараз у пракат адправіў, і ўсё роўна прадюсер вісіць. Так, безнадзейны рамантык. У нас добра, любоўны інтарэс. Давайте вось так будзе. І супернік ёй будзе... Блин, Ледія Глоуп альбо Богема. Давайте Богему поставим. Ось так. То бок у нас нават гэты у продажы ўжо пайшло, але нават з гэтым усё роўна мы чакаем. Ну, то бок прадюсер усё роўна заняты, ён працуе. То яго там праца, ён же прадюсер, що, не можа квіткамі займацца, калі іншымі справамі займаецца. Ну, вітаю рэйдераў, вітаю ўсіх, вітаю Лексу, вітаю Паладзін. Мы сёння гуляем мы ўсё яшчэ працягваем наш марафон, і мы гуляем тое, што трапляе, тое, што нагаласавалі. І сёння у нас Hollywood Animal. А мы здымаем рознае. Пакуль пра дранікі у нас апошні дранік на дзікім захадзе зараз якраз у працэсе фільм. Крамбамбуля зараз друкаюцца копіі, і там нейкая лухта ўжо зараз у продажы. О, дарэчы, яна ў плюс пайшла. 91 000 заробіць нам, як мінімум. Спадзяюся, што хаця бы адаб'е і наверх яшчэ заробіць. Павільён другога ўзроўню з'явіўся. Трэба адразу браць і будаваць яго. Нам патрэбна адзін такі павільён, як мінімум адзін павільён. Так, павільён трэцяга ўзроўню. 2000 дзён чакаць, 1500 дзён. 300 дзён офіса службы планавання. Вось давайте службу планавання за 300 дзён. Здымаем рознае, не тое, што ты падумаў. У нас пакуль такой магчымасці няма. Цудоўна. Трухлявы лёсы. Упс. Мы крыху запаролі сцэнар ужо на этапе прадпрадакшану толькі. Але пакуль што няблага. Гэта ўсё роўна неблагі сцэнар. Сцэнар усё цягне насамрэч, усё кіно гэтыя трухлявыя лёсы. Так, Тихуна у нас ёсць Тихун. Вольны. Ось, і здымаецца 2 фільмы паралельна. Давайте яшчэ адзін павільён. Ужо другога ўзроўню. Што там здарылася? Трухлявы лёс, толькі пачаліся здымкі. Рэжысёр спрабуе зрабіць фільм больш атмасферным з дапамогай гульні святла і ценю, але застарэлага асвятляльнага абсталявання расстаноўка пражэктару займае нашмат часу. Дайце асвятляльнай брыгадзе больш памочнікаў. Вось. Няхай бы у нас там пашыраная брыгада, яны дадуць рады.
Вітаю, вітаночки, дід Максим. Я завтра, ці нормально о 10 по Польшчы Don't Start Together, потому что лiterально завтра рыхтуемся, и завтра же будзе у нас яшчэ один, гэта самае, яшчэ один капчык. Ці нормально ўсё? Яшчэ, можа, сёння пацвердзім у Дыскордзе, альбо дзе. Так. Парад супраць сухога закону адбыўся ў Сіракузах, невялічкім мястэчку штата Нью-Йорк. Пратэст арганізавалі мясцовыя актывісты пасля чаргі навін пра масавыя атручанні ў розных кутках краіны. На вуліцу выйшла б недзе 100 000 чалавек. Адным з арганізатараў парада быў актор Вернон Кляйн. Я ганаруся горадам, якім нарадзіўся і вырас. Я ганаруся людзьмі, якія жывуць тут. Мы зладзілі гэты парад не таму, што мы нейкія там алкаголікі, якіх адрывалі ад бутэлькі. Это выступление супраць хлусні, супраць забойства людзей і зністажэння эканомікі Злучаных Штатаў. І мы свайго даб'емся, а вінаватыя трапяць у турму, сказаў Вернон Кляйн у каментары газеце USA Post. І тут у нас таксама нейкая хрень. Апошні дранік на дзікім захадзе, нешта спынілася. Брат сцэнарыста заявіўся на здымкі і прышпіліў сябе кайданкамі да асвятляльнай мачты. Ён сцвярджае, што сцэна, у якой герой крычыць на мёртвага каня, адно ў адно паўтарае эпізод ягонага жыцця і патрабуе маральную кампенсацыю за незаконнае выкарыстанне свайго вобраза. Ціхун, выкінь яго. Ніхто ўжо не шукае пасхалку? Не, сёння шукалі. Давайте яшчэ прыбытак 748. Мы зарабілі нармальна, гэта нашыя кінатэатры. Таму пофіг абсалютна. Просто пофіг. Ляснем як ляснем. Аренда нам нічога не каштуе, мы можам паўтараць, пакуль не ачмурэем. Не, калі ён надышоў, то мы яшчэ звяжамся, але ўжо з ім размаўлялі, падаецца. Будзем глядзець, каб усё было ў парадку. Мяне просто хвалюе слот, каб ён дакладна пацвердзіў, што слот нармальны. То яму ок, таму што я не ведаю зараз. Хаця падаецца, я просто не ведаю, дзе Максім у Польшчы ці не ў Польшу. Яго час перасунуўся зараз ці не. Таму што гэта першы тыдзень, і тут можа быць канфуз розны. Сама каманда гэта Дзеяслоў. Як так сказаць, так, каб нічога не спойлерыць. Перанасунуўся, ён таксама пачынае на гадзіну раней. Ну у сэнсе, што ён у Польшы, так. У першы дзень прэм'еры амаль заўсёды можна 1000 чужых кінатэатраў дадаваць. Добра, буду так і зраблю з наступным. Я думаю, будзе спойлерам. Ну, типу, з гэтым самым. Дзеяслоў ці не дзеяслоў. Вось. Я там... Карця не, будзе спойлерам. Будзе спойлерам. Не магу адказаць. Каб адказаць і не падмануць, то будзе спойлерам. Так, Ульрих Стывенс. Вытворчасць апошні дранік на дзікім захадзе набліжаецца да канца. Засталося зняць толькі небяспечную сцэну пацалунка на мосце, які разваліваецца. Трук там вельмі складаны, дублёрам-каскадзёрам галоўны герой будзе рукасты Серхіо. Ён у сваёй справе геній, толькі вось, ну, вы ж ведаеце, чаму яго завуць рукастам, так? Звычайна, гэта не такая вялікая праблема, у нас тут шоу-бізнес усё-такі. Але гэтым разам ягонай партнёркай па сцэне будзе Венді Карпентер. А мы паабяцалі мэру, што ўсё будзе прыстойна. Перапісаць сцэну мы не можам, гэта кульмінацыя ўсяго фільма. Без Венді зняць трук таксама не ўдасца, на ўвесь час у кадры буйным планам. Я напытаў, адзіны, калі не лічыць Серхіо, каскадзёр, які можа выканаць такі трук, цяпер на здымках ва Францыі, зойдзе толькі праз 4 тыдні. Да і цану ён загнуў аграмадную. Што будзем рабіць? Я магу, канешне, паговорыць з Серхіо, але мы з ім праз гэта ўжо праходзілі. Ён паківае, а потым усё адно не ўтрымаецца. Не будзем рызыкаваць, пачакаем каскадзёра на замену. Давайте, спыняемся, на 30 сутак будзе спынена. Давайте сломаем ему руки. Добра, я дам подказку. Команды 2. Вось.
Каманды 2, і там ёсць дзеяслоў. Так, ну, нешта здарылася. І там ёсць, у адной каманды ёсць дзеяслоў. Я не вытрымаў і сказаў. Але на гэта, мне падаецца, падказка ўсё. Так, за праблем з ныркамі і страшных боляў у страўніку Кіану Рыўс выглядае як хадзячы труп. Дактары кажуць, што ў блізкім часе ён прыйдзе ў норму, але зараз за абвастранне хваробы, акторы грае крайне непераканаўча. Чакайце, пакуль ён не паздаравее на 10 сутак. Яшчэ больш заблытаўся. Шукайце, карацей, гэту самую. Шукайце пасхалку. Это одна и та же команда, але запускаецца з двух словаў. Я зараз не зразумеў, што ты кажаш. Карацей, актываваць пасхалку можна чатырма зараз словамі. 4 слова. Два ангельскіх, 2 беларускіх. Вось. Давай так, каб было зразумела. Існуе 4 словы, калі у які вы можете трапіць. Будеш так трымаць таямніцу, пачнем люта брутфорсіць АБВГ іде. Я кажу, я буду даваць падказкі такія. Ну, я буду даваць падказкі, але просто я ожидаю даць сабе часу яшчэ падрыхтаваць. Вы можете знайсці раней, і яна ўжо будзе працаваць, так? Просто мне ёсць што туды дадаць яшчэ. Мне, хапае яшчэ над чым там папрацаваць. Карацей, мне ёсць над чым там папрацаваць, я бы хацеў папрацаваць, і я даю сабе часу. Мне падаецца, чым пазней вы яе знойдзеце, тым для вас і для мяне будзе лепей, скажем так. Але зараз, калі самы запал, вы можете атрымаць прямо я зараз. І я кажу, любы чалавек, які знойдзе, усе людзі, якія знойдуць пасхалачку, яны будуць адзначаны у мяне абавязкова. Там будзе зале славы. Вось, і рабі агляд. А што такое агляд у сэнсе? Так, здарыўся скандал. Каля акружнога суда Каліфорніі праходзіў пікет за правы жанчын. Бэла Кабачок напаў на ўдзельніц акцыі, абліў некалькіх дзяўчын фарбай і выкрыкнуў брудныя абразы. На пікеце было паўнютка журналістаў, якія адразу ж напісалі пра здарэнне. Пум-пум-пум. О, новая тэхналогія. Монагук. Набываем новую тэхналогію. Нам патрэбна гэта... па якасці. Нармальна так. Нармальнай якасці, практычнасць лепей. Эканамічнасць такая ж, як і была, таму тут абсолютно не аб чым выбар. І рабі агляд на гульню. Агляд на гульню? У сэнсе... Я зараз яшчэ больш заблытаўся. На Hollywood Animal зрабіць агляд? Я магу і так агляд. Я магу зараз прагаварыць яго. Так, мы тут зарабілі 27 000 яшчэ. Але... Наладзіць пракат. Мне падаецца, мы набліжаемся. Так, мы набліжаемся з гэтым. Наступны перыяд у нас будзе наступная уже кінчык. Так. Там мы шмат не заробім, таму трэба пакінуць месца іншаму кіно. Альбо... Не, у іншыя кінотэатры мы не будзем адпраўляць яго. Тунік. Так, скинуть. Добра, давайте давайте завершым пракат гэтага кіно. Там напаўняльнасць уже даволі слабенькая. Дарэчы, неблага ён так насамрэч разышоўся, кінчык гэты, хоць і слабенькі. Нават першае месца ў топе заняў на пэўны момант. Эдді Барнет. Сорока на хвасце прынесла, што быццам бы Артур Герштайн пасля поспеху толькі паміж мной і д'яблам вельмі раз'юшыўся. Каб насаліць вам, ён паспрабаваў перацягнуць Кіану Рыўс у Герштайн Бразерс. Ніхто не ведае, што іменно ён прапаноўваў, але здзелка сарвалася. Герштайн 2 абяцаў паквітацца з акторам. Здараіў ён задумаў нешта вельмі сур'ёзнае. Разбітым носам справа яўна не абмяжуецца. Увіце, які зайздросны мярзотнік, а? Давайте як мага хутчэй прыставім да Кіану Рыўс дужага малойчыка са службы бяспекі. Так. Давайте-ка акцёры. Кіану Рыўс, служба бяспекі, ахоўваць. А дзе? Мне патрэбна... Пачакайце, мне патрэбна наняць яго яшчэ.
ціхуны. Давайте яшчэ аднаго. Так, яны ўсе вольныя. Зарплата самая нізкая. Што там? Хто у нас самы танны будзе? Блин, дарагія вы неша пайшлі ціхуны. Што вы ад мяне жадаеце? Вось гэта будзе. Далей вяртаемся да акцёраў. Кіану Рыўз ахоўваць. І вось ты, Майкл Картер будзеш. Усё, у нас падаховай у нас будзе. Кіану Рыўз. Так, хутка будуць тэгі новыя, і мы пачнем пісаць новы фільм, новы сцэнарый. Да што там такое здарылася? Апошні дранік на дзікім захадзе, што з табой здарылася? Як зазвычай, з нагоды сотні знятых бабін стужкі, думачная група зладзіла вечарыну. Частка каманды атруцілася неякасным алкаголем і сёння не выйшла на працу. Пачакайце, пакуль усе цалкам не адновяцца. Гэта крутыя фільмы 2 плюс-мінус. Ну, ладно, так сабе яны. Але палепей нават, чым тое, што выйшла зараз. Так што не, нам патрэбна, нам прям патрэбна. Я, можа, прадзяўбаўся і там... вось да рэлізу засталося 6 дзён. Крамбамбулі, ўсё ж такі я мог упіхнуць адзін... Не, падаецца, не мог упіхнуць яшчэ адзін паказ фільмаў у кінатэатры. Вось, зараз максімальна далейшы камеру можете перайсці ў рэжым панарамы і пабачыць усю ключавую інфармацыю аб сваёй студыі на адным экране. Вось, зараз з'явілася. Так, калекцыі тэгаў, працаўнікі, рэжысёры, гэта наняць, я так разумею. Патрабуюць увагі 14. Во, акцёры. Падарункі, можа быць, зрабіць. Во, стаўлены да студыі, падарыць. Трошкі гэта самае, падняць настрой. Багемі падаруначак. Оп. О, яшчэ. Оп. Бэла Кабачок не аб чым. Але ладно, давайте яму дадзім таксама. Пару разоў. Вядома, дзякую, але ўжо стаміўся. Так, добра. Занадта шмат. Ці ёсць трылер на Хэллоуін? На Хэллоуін не, няма. Блин, нормально так по коммунальных расходах у нас яшчэ цячэ грошыкаў. Выдаткі ў месяц 157 тысяч. Добра. Што у нас? Гэта з акцёрамі разабраліся, прадюсеры, кіраўнікі. Што з кіраўнікамі? У нас фінансавы дырэктар нездаволены. Зусім прям нездаволены. Давайте яму яшчэ падаруначак. Ну, адно і тое ж, карацей, падаруначкі лупіць бессэнсоўна амаль. Монтажоры, аператары. Аператары таксама. Ёсць у нас штосьці... Так, прадюсеры... Божу, як усё дрэнна. Дарункамі раскідаліся тут мы. Нормально ўйшлі грошы. Можна паглядзець актыўнае заданне. Так. Мне ж патрэбна кінчык пра паліцейскіх яшчэ зрабіць. А то яны будуць гэта незадаволеныя. Рамбамбуля пайшла ў пракат. Нам патрэбны слоган фільма. Чат. На гэта самы на Крамбамбулю. Прям патрэбна. Гэта у нас трылер, дэтэктыўны трылер там. Нешта такое. Экшн трылер дэтэктыў. Як звычайна мы робім. Мы робім у розных камбінацыях усё адно і тое ж. На Divinity Original Sin 2 адправляецца 900. Дзякую вялікі. Паўтары агурок. Давай, поехали. Паўтары і агурок. Одна зорка. Ну, такое сабе. Две зоркі, вау. Галоўна нізкія чаканні, ведаеце? Не тое, каб добра наш фільм заходзіць, але што робім? Так, у кагосьці нават узровень падняўся, у прадюсера. Блин, ён дарагі яшчэ абышоўся нам. Ладно, я спадзяюся, даб'ецца.
Яскравы гвалт, першы, ось яна, кожная пырска крыві, зламаная костка або прастрэлены чэрап паказваецца самым драбнюткім падрабязнасцямі, смакуецца ва ўсёй красе. Мы атрымалі сабе тэк новы. Гэта трылерны тэк. Ці яшчэ адправіць яго? Ён атрымаў нармальна так досыду, дарэчы, за гэта. Не, давайте завершыць. Зоя Белахвосцік, актёр. Учора Чэлсі сказаў, што яму надакучыла глядзець на сонца ў Лос-Анджелесе. У сапраўднасці Чэлсі не існуе, але вы не падумайце толькі, што я здурэла. Я спецыяльна выдумала яго, каб сапкнуць на яго ўсе свае заганы. Это мне мой стары сябр падказаў. І нас з ім, ну як то мовіць, агульны інтарэс. Звычайна мы з Чэлсі і ладзім, але тут ён узняў такі крык, што ў мяне ледзь галава не лопнула. Я хачу надзець павязку на вочы, каб даць Чэлсі крыху навукі. Хай пасядзіць у цемры і падумае над сваім паўдзенем, адпусці мяне на 3 месяцы. Няхай, настрою яе ні аб чым, і грошай у мяне няма на яе, тыпу, на падарункі ёй. Распусны секс. Нехта ідзе на повадзе ў сваіх жывёльных інстынктаў, займаецца сексам з вялікай колькасцю партнёраў на працягу кароткага прамежку часу. Вось такі тэк у нас. Залалускек напісаў. Усе пытанні да Залалускека. Добра. Звальняем сцэнарыстаў, нам патрэбны сцэнарысты зараз. Штаб-кватэра. Аскетычныя працаўнікі. У працаўнікоў не будзе пагаршацца настрой, калі вы выбераце нізкі ўзровень дабрабыту студыйнай тэрыторыі. Добра. Так, радасныя навічкі. Вышэй стаўленне. Давайте, каб настрой падвышаўся далей. Няхай. Дарэчы, у нас новы ўзровень камунальных расходаў з'явіўся ўжо, альбо дзе ён там. Протагоніст канчае самагубствам. Галоўны герой не вытрымлівае цяжару абставін і завяршае жыццё самагубствам. Вось такі тэк. Цікава. Ёсць у нас мега-павільён другого ўзроўню. Томас Рэй. Мой контракт скончыўся, і хоць я не самага высокага меркавання аб вашай студыі, думаю, мы ўсё яшчэ маглі бы быць карысны адно аднаму. Акцёр на 7 зорак, так. Давайте паглядзім. Давайте паглядзім, што ён прапануе. 58 тысяч на 133. Нормально, нормально. Мы можам падмасліць яго яшчэ і трошки менш заплаціць. Нормально, нормально. Цудоўна. Апошні дранік на дзікім захадзе. Выдаткавана ўжо нормально, так, апошні дранік каштуе нам нормально. І пагоршылася яшчэ яго стан. 3,9 яшчэ горш стала. Ну ладно, выпускаем як ёсць, насамрэч. Ну так, такі сабе кінчык. Ну а што зрабіць? Затое Венді Карпентер знялася. Так. Композитор незадоволенный наш. Эдді Барнет, кіраўнік аддзела бяспекі. Акіяну Рыў застрэліў суседскага сабаку, бо тая ўсю ноч лаяла і перашкаджала спаць. Цяпер гаспадыня расказвае суседзям, што тыя жывуць побач з маньякам. Рана ці позна плёткі падойдуць да вушэй журналістаў. Што рабіць будзем? Так. Пам-пам-пам. Мы заплатім гаспадыні і папросім забыць гэту гісторыю. Пам-пам-пам. Мы заплатим гаспадыні, попросим забыть эту историю. Давайте попробуем так.
Не думаю, што гэта нам дапаможа, але нам патрэбна дапамога. Сярэдні ўзровень дабрабыту. Вось гэта мяне цікавіла. Зараз ужо трошки палепшыць можна. Далей, ремонтная бригада, каб ремонтаваць, было бы няблага. Але мне падаецца, студыя яшчэ ў парадку. На гвинт адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі. Хаця, з іншага боку, пройдзе яшчэ 2 гады, і гэта будзе ўжо актуальна. Давайте за уплыў пакуль. Толькі за уплыў магу паскорыць гэта. На 8 яшчэ. А, блин, яно патрабуе столькі ўплыву, што жесть. І за 100 000 я магу паскорыць толькі на 60 дзён. Нема сэнсу паскараць, шчыра. Просто паляпшэнне. Няхай будзе ремонтная бригада. Кіналабараторыя з'явілася. Вы зможаце пабудаваць кіналабараторыю, што дазволіць праяўляць стужку непасрэдна на студыі. Ач мурэнна. Палепшаная праяўка праз 1200. Палепшаны досвед на постпрадакшане, аркестровая заля і студыя гуказапісу. Давайте студыю гуказапісу. Будзем у студыі гэта ўсё і записываць. І нам патрэбна, нам кіно патрэбна просто жесть. І яшчэ, блин, будынкі. Ай-яй-яй, усё патрэбна. Кіналабараторыя, давайте яе адпраўляем. Будаўніцтва. Мы пакуль у мінус па грошах ідзем, але нам патрэбна новае кіно. Спадзяюся, зараз ляснем нейкі просто хіт. Нам патрэбны хіт. Якія там варыянты у нас з дранікамі былі? Давайте, яшчэ раз. Я ўсіх не памятаю, там шмат было. Абірайце адзін нейкі. Я уже сказал, на гвинт отправилась 2500, и мне падаецца, я гучыў, я прачытаў, але не памятаю, я гучыў. Давайте якую хрень, такую гэткую. Я зараз нават назад пагартаю. Вяртанне драніка, дранік супраць чужога. Нам же патрэбна спачатку фільм пра дранік, а потом пра чужога, а потом дранік супраць чужога. Гэта ж такі парадак павінен быць. Распусны дранік. Мы туды вось гэты пра секс будзем утыркаць. Нам, выбачаюся, нам же пра копаў патрэбна нешта здымаць. Мы зараз пра копаў будзем рабіць. Быў жа апошні дранік. Нам літаральна нам пра нешта пра паліцейскіх. У нас будзе зараз кінчык. Які сцэнарыст, які жанр? Там мы вызначымся. Трэба ж планаваць. Мне патрэбны нейкі фільм пра копаў. Вось і будзе. Я думаю, што гэта будзе адвенчура нейкая. Ну, не, в сэнсе не адвенчура, а экшн. Зноў. Дранік пад прыкрыццём. А давайте трылер пра копаў зробім. Альбо гэта не спалучаецца. Там тэк тыпу пра копаў. Глыбіні сумленняў. Нам нешта пра дранікі. Ага, усе дзед. Максим, заўтра Дон Старов о 10 по Польшчы. Усё добра? Падыходзіць? Згода, добра. Цудоўна, цудоўна. Дай дранік. Тыпу дай хард, толькі дай дранік. Дык, а давайте карацей дай дранік, літаральна просто тыпу дай дранік. Ось так ось. Рэйф, а можна перакінуць з дайса, ці пачакаць, пакуль аўтаматызацыю наладзіш? Я не буду наладжваць аўтаматызацыю. Ну, тыпу, для сябе я, можа быць, зараблю, каб памылкі не было. Просто скажы, куды жадаеш, і я падумаю, ці варта. Bad Dranік, Bad Boys. Мне ўжо падабаецца дай дранік, таму што яна, тыпу, смешна просто атрымліваецца. Вось, возьмем такое. Гэта будзе экшн, гэта будзе трылер, гэта будзе прыгоды.
King's Quest на Knights of the Old Republic 2. Абедзе не перамагалі, таму я спакойна магу перанесці. King's Quest у нас же не перамагала, так? Так, зараз я пошукаю. Так. Ну, я літаральна за каламбурою узяв, мені сподобалося. Так, я бачу, усе пункти йдуть з King's Quest на Knights of the Old Republic, так? Я зараз пошукаю, як воно конкретно пишеться. Котор у нас. Єсть. Перанес. Рубай. Только что. Кошмар на вуліцы дранікаў. Ужо ўсё, будзе дай дранік. Гэта павінна быць сучасны амерыканскі горад. Нам патрэбна 7 тегаў. Не забывайце, што не кожнаму фільму патрэбны антаганіст. Напрыклад, драматычная камедыя цалкам можа адбусціся без яўна абазначанага ліхадзея. Пратаганіст, паліцэйскі нам патрэбна. Нам абавязкова патрэбна тэма і падзеі, гэта гераізм людзей у форме. Гэта прям 2 абавязковых тэга. З таго, што гэта экшн. Нам патрэбна, можа быць, фінал падыходзячы. Гэта антаганіста караюць. Потому что это логично у тему про полицейских. Так. Сонная драншчына. Так, калі гэта полицейскі, то нам яму патрэбна супраць яго ставіць бандыта. Супер логічна. Так, і далей. Злы начальник абавязкова на другім плане. Это класічная копаўская штука. І нам патрэбна нейкія уцёкі з турмы, я не ведаю. Распусны секс можам дадаць. Распусны секс. Ось, будзе. Вельмі лагічна. У нас яшчэ адзін тэг, давайте рабаванне банка. Учора паглядзеў, ну так, я вычастаў уже гэты каментар. Усё, цудоўна, у нас цудоўныя тэгі сабраюць. Паліцэйскі, бандыт, злы начальнік, антаганіста караюць, гераізм людзей у форме, рабаванне банка, распусны секс. Ось, усё лагічна. Абраць сцэнарыста. Хто у нас па экшонах? The Lelus Kek. Вось ты адкрыў гэты тег распусны секс. Вось ты і разбірайся з гэтым. Файнае кіно, я згодны. Так, один квест мы дакладна не выконваем, это з гераінам. Няблага. Так, па-па-пам, мы нормально так зарабілі. Колькі мы? Прыбытак 1 мільён. Вау. Цудоўна. Прыбытак, чыстага прыбытку мільёнчык. Паўтарыць яшчэ. Мы паспрабуем крамбамбулю яшчэ падпрадаць. Альбо пачакайце, гэта у нас... ну так, гэта крамбамбуля, так. Альбо што гэта? Офіс нападаў раскрыўся. Цудоўна. Ёсць нешта такое. Кампрамат, збор кампрамату. Гэта няблага. Забойствы, божух. Збіцці, выкраданне. Пробуйце давецца перавагу якім нелегальным падарункам, а даюць працаўнікі. Ага. Трэніроўка ціхуноў на 50 больш досведу, хавальнік. Трэніроўка можа быць. Альбо вось гэта нейкая тыпу кампрамат. Давайте кампрамат няхай збіраюць. Янка Колас, рэжысёр. Як толькі думаю о працы, адразу цягне да ваніты. Рукі трасуцца, а ногі дзервянеюць. Учора я стаў перад брамай студыі, як укапаны, не мог ані кроку ступіць. Вартаўнік пры ўваходзе нават падумаў, што і ў мяне інсульт. Калі вы дасце мне в отпуск, напэўна, калі вы дасце мне в отпуск, я запэўна з глузду з'еду. Мне трэба 2 месяцы, каб дух перавесці. Добра, няхай. Трошкі адпачне, калі ўжо так лясаецца. Трухлявыя лёсы зноў згубілі ў якасці, але гэта ўсё роўна будзе ачмурэнны фільм па мерках нашай студыі. Нягледзячы на тое, што мы сапсавалі сцэнар, але ён нас выцягвае. Каманда пот.
Обаємо новий узровень, 3. Добре. Ну і нормально. Починаємо постпродакшн гэтага ўсяго. Блин, монтажер. У нас не вызваліўся монтажер яшчэ папярэдні. А мы можем наняць монтажера? Хоць нейкага. Вольныя і па зарплаце, які не патрабуюць мільён даляраў. 1, 5 і 7. Блин, не халеры яны каштуюць. Вось 11 тысяч у месяц монтажера. Тут літаральна расціць свайго новага нейкая лухта атрымліваецца. Тут вось, гэты мой 2 і 3, ён насамрэч 2 і 7 не такія благія. Насамрэч. Блин, я запару зараз фільм сабе. Мне патрэбна лепей, там чакаем постпрадакшна, карацей. Праз 30 дзён на постпрадакшн трухлявых лёсаў пачнецца. Астатнія, хто у нас зараз не працуе, давайте даследаванне займайся. Нам патрэбны новыя тэгі. Здаецца, я ўсім выматаўся, мне тэрмінова трэба ў отпуск. Пусці мяне 2 месяцы. Так, насамрэч мы адправім цябе ў отпуск, таму што у нас ўсё роўна няма для цябе фільма на бліжэйшыя пару месяцаў. Барташ Кракавяк, акцёр. Учора моя сяброўка перапіла на вершарыне і папрасіла дапамагчы ёй дабрацца дадому. Для гэтага давялося заскочыць да яе на студыю. Пагарджаю творчасцю Герштайнаў, але студыя ўражвае. Паўсюль растуць абрыкосы, у фонтанах плаваюць залатыя карпы, мармуровыя тротуары адпаліраваны да блізку. Як жа мне стала крыўдна, калі я пачуў, што на Герштайн Бразерс нашу студыю называюць жывёльным дваром. Кажуць, што з расліннасці ў нас толькі перакаці поле, ад пылу трэба закрываць твар насоўкай. Я што падумаў, можа і мы крыху пры хорошым тэрыторыю. Урэшце мы нічым не горшыя за гэтага Герштайна. Гэта і вам плюс людзі на студыі будуць радыя. Так, мы рэальна палепшым гэта сам збіраўся зрабіць. Дзе яно тут? Якасць. Так, узровень дабрабыту нізкія, сярэднія ставім. 7000 у месяц нам будзе каштаваць гэта. Толькі траты на вас, людзі. Вось. Сярэдні ўзровень дабрабыту і зараз студыя трошкі стане прыгажэйшая. Хоць будзе на што глядзець прыемна. Вось, здаволена. Блин, реально я нешта прадзяўбаўся, патрэбна было прям лупіць сцэнарыі. У нас яшчэ адзін ёсць, давайте яшчэ адзін сцэнар напішам. Прямо яшчэ адзін просто лупанем. З мамай здарыўся інсульт, хадзіць яна не можа, амаль што не гаворыць, пра сядзелку не хоча і чуць, нават есць адмаўляецца, калі кармлю яе не я сам. Я разумею, што гэта мая праблема, але я не дарую сабе, калі не пабуду з ёй, пакуль не пабачу хоць бы першыя прыкметы аднаўлення. Адпусціце мяне 2 месяцы. Давай. Давай адпраўляйся. Так, мне патрэбна кінчык, мне патрэбна новы сінопсіс. Блин, што там яшчэ не пабудаваў? Офіс нападаў. Няхай. На будынкі у нас шмат заходзіць, але гэта зараз такі момант, калі мы актыўна ўсё будуем. Так, мне патрэбна сцэнарны канструктор. Цікавы план думак, Паладзін. Але не, там адразу скажу, гэта існуючыя словы. Гэта існуючыя словы. Там няма нейкага типу не настолькі складана. Вось, то бок гэта просто 4 існуючых словы. Прям, ну, реальныя, просто ёсць. Вось, можа быць, варта было бы на іх сінонімы яшчэ панапісаць, але я кажу, я, можа быць, такое буду рабіць, калі буду больш упэўнены, што, ну, типу, яно будзе бліжэй да гатоўнасці. Мы як бы пакрасе будзем рушыць адзін да аднаго, скажем так. Я буду абнаўляць пасалачку, а вы будзеце пакрыху самае знаходзіць перасправ. Пакуль вы вельмі далёка, калі што. Гэта ўсё так, усё пра адно. Ну, яно тыпу і адно і не адно. Вось, Паладзін. Як бы мне складана просто пра гэта адказаць, таму што яно у кантэксце стане зразумела. Але агулам яны, у іх ёсць агульная тэма. Яны ўсе на адну тэму, 2 ангельскіх слова, 2 беларускіх слова. Вось, і просто, па сутнасці, беларускія словы яны люстэркам адлюстроўваюць просто ангельскія словы. Просто пераклад, па сутнасці. Спіс на экране не змяняецца аўтаматычна, у сэнсе? Павінен змяняцца.
Я зараз пераправеру, канешне. У мяне там можа быць не ўключаны таймер. Я час часу яго выключаю, калі штосьці тэстую, таму што ён мне перашкаджае. Не, ўсё на месцы, павінен спіс быць абноўлены. Сонейка, мора, адпачынак. Блін, цудоўнае слово, мне падабаецца. Там стары спіс, што там па-старому? Ён абнаўляецца аўтаматычна толькі калі вы галасуеце за штосьці. Я просто хутчэй за ўсё табе перакінуў пункты, але не гэта самае. Карацей, калі я рукамі пераношу, то мне патрэбна рукамі абнавіць, таму што я ў базе калупаюся, пра гэта бот нічога не ведае. Вось. Зараз абнавіў, зараз спіс павінен быць нармальны. А так ён аўтаматычна абнаўляецца кожны раз, калі вы галасуеце. То бок, просто калі ён будзе абнаўляцца кожную секунду там, альбо кожную хвіліну, то ён будзе падлагіваць, ён дрыгацца, і ўвогуле ўвесь стрым будзе трошкі падлагіваць. Я гэта ўжо вызначыў, там незаўважнае прасаджванне ў фепісе ёсць, кожны раз, калі спіс абнаўляецца. Просто ён не настолькі незаўважны, што калі ён рэдка адбываецца, то бок калі вы толькі галасуеце, то гэта не такая праблема. Акацяненне. Спаліў деда? Што? Якога деда? Так, давайте... Мы там блізка, давайте рыхтуем на Хэллоуін нейкія. Нам патрэбны трылер, жахі, карацей, на гэты самы, на прадранікі. Давайте. Галоўная тэма трылер. Там команда Фрея была, я такі, мне блага было б можна Фрею камеру поставить. Але, блин, мы уже скончивать хутка будем. Не, мы докладно зараз это робить не будем. Я засидевся, мне подобается мне такая гульня, я прям залипательно, просто прям кайфую. Давайте назову неяк драник на улице Вязов. Молчание дранят, вот, молчание дранят. Оп. Это будет триллер, это будет у другую экшен и пригода. Это будет у местечку 10. Протагонист у нас будет у нас не только шмат вариантов насамрэч. Триллер, детектив давайте. Антагонист, забойца. Другі план. На другім плане у нас буде... Пакуль не будем на гэтую тему думать, так? У нас... Протагонист... У нас же триллер, правильно? Протагонист героічна гіне. Это триллер. Тема і падзея. Пошук забойцы. Яскравый гвалт. На фоне будзе у нас что-нибудь, типу дама ў бядзе. Давайте. Помста за близких. Вось такое будзе. Карацей, у нас прям триллер. Ковбой у космосе. Вот на что? Детектив у жанр додать. Давай. Замест пригоды додам детектив. Ось так. Михась Бэй у нас по пригодах. Блин, у нас няма вольного сценариста, каб гэта писать. І калі яны звольняцца, триллер, майстар по триллерах у нас звольніцца праз 94 дзён. І гэта ўжо будзе занадта позна. Няхай не той чел будзе пісаць просто. 90 дзён будзе пісаць. Пачакайце-ка, а я могу наняць зараз прям сценариста? Захаваць у архіў, давайте. Захаваем. Так, і мне патрэбны чел, мне патрэбны сценарист. Нанять.
Пригоды дадаць. Дак я іх толькі прыбраў, я ж, ну, што. Я, можа, сцэнарыста сабе якога неблагога знайду. Таму што там сцэнарыст па трылерах усё роўна хрень. Як бы. Так, па зарплаце глядзім, самыя танныя. Але пры гэтым шукаем нейкага чэла на 3-4 зоркі, то бок мы на меншае не разменьваемся. 2,6 прыгоды. Блин, хрень карацей. Прям хрень, трэба, каб яны вучыліся. На трылеры лухта, карацей, у мяне няма. У мяне просто няма такога. Так. Дай дранік. Вось. А, не, пачакай, маўчанне дранят. Не дописали. Назад. Во, вось яго. Мы пераробім яго, прыбярэм экшен і прыгоды вось так вось зробім. Так. Усё на месцы, абраць сцэнарыста, і вось он з прыгодамі будзе. Во, і пайшло пішацца. Усё, цудоўна. Сцэнарысты ўсе пры справе. Паскараем. Спроба збіцця. Акіяну Рыў спрабавалі пабіць, але Цяхун здолеў яго абараніць. Цудоўна. Вінні Крыстенсен. Я будую дом для бацькоў, і падрадчыкі штодня нейкія фокусы выкідваюць. То цэмент скрадуць, то пажар учыніць, і задатак вяртаць адмаўляюцца. Мае старыя пастаянна звоняць і скардзяцца, кажуць, не будуць жыць у доме, дзе на іх у любы момант можа абваліцца дах. Смех смехам, але майму зваяку Эду летась таксама нейкія прайдзе светы і дом пабудавалі. І праз месяц уся сям'я ледзь з газам не атруцілася. Прашу, адпусціце мяне 2 месяцы, каб я мала ўсё пракантраляваць. Магла. Добра. На 14 лютага патрэбна меладрама. Ну, до 14 лютага яшчэ далёка нам. Так, гэты кінчык усё яшчэ прыносіць грошы. І бліжэйшы ў нас не тое, каб блізка. Так. Давайте яшчэ у пракат пойдзе ў нашых кінотэатрах. Мы там пакрысе, прям бамбуля нормально окупілася там 3 разы. Так што мы нават у плюсе, чат. Мы нават не праігрываем гэтую гульню яшчэ. Блин, апошні дранік на дзікім захадзе прям дорага нам абышоўся. І ён у якасці ўсё падае. Блин, як жа ён упаў у якасці. Гучней? Ну, калі што, гучней, абавязкова пішыце, кажыце, што калі патрэбна зрабіць гучней. Так-то тут каманда не патрэбна. Калі чагосьці дзесьці па гуку не падабаецца, абавязкова кажыце. Апошні дранік на дзікім захадзе. Блин, вось гэта круты постер, мне падабаецца. Трэба ўжо скончваць чат. Блин, гэта у нас... Блин, я не паспею. Ой, не халера, я не паспяваю, карацей. Блин, што яны зрабілі з гэтай менюшкай? Яха. Реально? Што за хрень? А можна ўверх, калі ласка, не вось так. Ну, яна раней нармальна крутілася, зараз нейкую хрень робіць. Ось, типу... Я не ждаю, каб яна ўніз апускалася. Мне нават не цікава, каб яна ўніз апускалася. Я не паспею до Хэллоуіна, абсалютна прям не паспяваю. Той фільм зрабіць, які я там пачаў рабіць. Трылер свой. Зараз усё добра па гуку. Давайте, можа, на благодарэнне, я не ведаю, ён нармальны, типу, пад дзень падзякі. Давайте, Thanksgiving пайшоў. І у сваіх кінотэатрах, там трылер, карацей, мы не паспелі. Гэта ж трылер, таксама. Ён усяго на 20% или хоць які трылер? Давайте усяго. І якую 1000 там... Хоць які трылер у нас ёсць. Сконтролите Shift скроллинг не меняется на горизонтально? Так, давай поглядим. Не меняется. Он просто, типу, вось, я зараз крутил улево-управо, и он раптоўна пайшоў униз. Я не разумею, як он працуе. Он так ранее не працаваў, ён у дэмцы так не працаваў. Вось, типу, бачна, я кручу туды-сюды, і я раптоўна улажу униз. А калі я там залочаны... То бок зараз я могу хотя бы... Вось, наближение ўсяго экрану. Вось.
левой кнопкой мыши я могу, але калі я абіраю вось гэтую хрень, яно неяк дзіўна працуе, карацей. Вось, улева, ўправа, просто карта, і опа, і мы вышлі вниз. Нейка незручная халера. Вось, я могу кантраляваць вось мышкой. Просто што, і калі абіраеш слот для кіно, такое сабе. А ці здымалі ў міжваенны перыяд кіно аб вялікай вайне першай сусветнай? Не ведаю, не ведаю. Дарэчы, прям абсалютна не ведаю. Друк фільмакопій, цудоўна ідзе. Запланавана. Пачынаем нашу рэкламную кампанію, распачынаем вось сюды, няхай трапляе. Дадаць рэкламу. У нас заблакаваная ёсць. Раней гэта было ўсё разблакавана. Каб у кінотэатры прыйшлі іменно тыя гледачы, якім фільм сапраўды спадабаецца, выбірайце падрадчыкаў, арыентаваных на аўдыторыю вашага фільма. Чым дакладнейшым будзе ваш выбар, тым павольней з кожным тыднем будзе зніжацца наведвальнасць. Добра. Ross and Ross Brothers. Амерыканцаў так. Про тэатр, кіно, літаратуру, пра школьнікаў. Вось гэта, мне падаецца, нашыя кліенты тут будуць. І ўсё, Ross and Ross будзе. Вось, і толькі зараз мы можам постпрадакшн на трухлявых лёсаў зрабіць. Запіс гуку, цудоўна. Пачынаем постпрадакшн для гэтых чалоў. А чаму я раней не мог гэтага зрабіць? Я можа не тых, я можа не тых чэлаў назначыў. Так, я не тых, яны залочыліся, халера. Ладно, не тых чэлаў постпрадакшн назначыў. Трухлявы лёсы трошки яшчэ згубім. Чат, давайте скончваць, таму што ўжо час, прям час. Вось, яшчэ нешта адбылося. Прадюсера студыі Evergreen Movies Хауард Остен асудзілі на пажыццёвае зняволенне. Ён завабліваў дзяцей падлеткаў у свой загарны дом, падсыпаў на снатворны, пасля чаго гвалціў і душыў. У скрепе ягонага дома паліцыя знайшла парэшткі 9 цел. Усім ахвярам было ад 8 да 14 гадоў. У дзень абвяшчэння прысуду для будынка суду сабраліся пратэстоўцы з плакатамі «Галівуд забівае нашых дзяцей». Яны патрабавалі аддаць ім злачынцы для народнага суду. Паліцыя давялося ўмяшацца, затрыманы 27 чалавек. Сама суд недапушчальны, але я разумею абурэнне амерыканцаў. Ён жывёл месца ў зямлі, а не сярод людзей. Гэта датычыцца шмат каго ў Халівудзе. У іх галаве толькі забойства, распутства і п'янства, заявіў сенатар штата Тэхас Джейк Маккелейкаці у каментарыі газеце USA Post. Таксама пра суд Хауард Остен пракаментаваў член Верховнага суда США Грэгары Файфрол. Тое, што здарылася з гэтымі дзецьмі, толькі вяршыня айсберга. Я ўпэўнены, што такія гісторыі ў Галівудзе дзесяткі, калі не сотні. Але мы выцягнем гэта ўсё наверх. Вось такая справа. І Багема жадае на адпачынак адправіцца у паездку на 2 месяца. Добра, затое настрою яе прям узляціць. На гэтым чат, мы будзем на гэтым скончваць. Я, можа быць, пагуляю яшчэ на гэтым жа захаванні, таму што калі абнаўленне выйшла, у мяне ўсе захаванкі вылецелі. І тады у нас, можа быць, наступны раз будзе трошкі наперад, то бок наша студыя, можа быць, далей, чым самы пачатак, а то мы кожны раз, мне падаецца, спачатку пачынаем. Вось. Добранька. Глядзім, хто у нас што стрыміць. Я вас перадам далей. Вам жадаю добрага дня, добра вам адпачыць, быць здаровенькім, каб нічога з вами добра было. Мы побачымся з вами заўтра на Don't Start Together. Калі штосьці прям зусім не так пойдзе, то гэта будзе Project Zomboid на замену. Вось. Я бачу Руді у Resident Evil Village і Люсівель у Dark Souls. Давайте сёння да Рудзя. Ляцім да яго у жахі, у яго свае жахі. Вам я жадаю добрага дня, да пабачэння. На рэйд яшчэ заставайцеся, бо атрымаеце сабе дадатковыя дайсікі, якімі зможаце карыстацца. Ляцім.